Вітаю усіх, вітанки. Зараз доналади по гуку будуть. Зараз будуть доналади по гуку, тому що гульня голосная, капець просто. Я зараз затишаю, я її затишаю. Не взираю за гуком далі. Так, зараз ліпій. Жить можна. Ведаеце, я зраблю... Блін, щоб такого зробити-то. Мяне гульня глушить. Я як не затишаю, мяне гульня глушить. Мне треба нешта зрабіць з гэтым. Зараз будем експериментаваць. Так, вітаю усіх, вітанки. Ми зараз... Так, онлайн ми. Вось. Я зраблю вось так сабе. Прям супер тихо. Хотя там яна потым гук зацішаецца, так што паглядзім яшчэ. Глядзіце, просто без гэтага я не магу доналадзіць, мне патрэбна на стрыме гэта доналаджваць. Вітаю усіх. Сёння у нас роллер-коустер Тайкун. І гэта гульня ўвогуле 99-го году. І ёсць пэўныя нюансы з захопам яе. Вось, захопліваем праз экран, але у астатнім, у прынцыпе, ўсё працуе як патрэбна. Вось, я у яе не гуляў. Я люблю тайкуны, але тайкуны паркаў атракцыёнаў поўнасцю мяне прайшлі. Мне падаецца, ні ўводна не гуляў. Вось, таму гэта будзе маё першае паглыбленне. Мне роллер-коустер Тайкун, я пачуў аб ім толькі, можа, у годзе 2009, як не дзіўна, то бок ён просто праскачыў міма мяне. Незаўважненька. Вось, з-за таго, што я не ведаю, якой я гуляць, мы літаральна будзем туторыялы праходзіць і ўсё, таму што я прям не ведаю, што мне рабіць ёй. Вось, няхай мяне гульня навучыць. Адзінае, што яшчэ даналады. Яшчэ па гуку, па таму, як бачыць мне. Так, гук падаецца ок. Зараз пераправерыць Twitch. Што Twitch у нас усё ў парадку. А то я зараз не на прадпраглядзе нават. Так. Зараз у некалькі ітерацый прыйдзецца гэта рабіць. Оп. Ёсць. Цудоўна. Добренька. Давайте пачынаць. Па сутнасці, музычка зараз сціхне, і я баюся, што будзе наадварот занадта ціха, і, можа быць, мне прыйдзецца наадварот даналаджваць, таму што ў меню яна рэальна голосная, прям рэальна голосная. Я зараз зрабіў максімальна камфортна, каб мне было хаця бы. Я спадзяюся, вам таксама нармальна. Паехалі ў туторыял. Туторыял расказвае пра будаванне ў лесе парк атракцыёнаў Forest Frontiers. Так. Я шыра, вось, усё, што я ведаю. Вось, вітаю, Рэгана, вітаначкі. 250 гостей мець у нашым парку да канца октября першага году. Так. З рэйтынгам парка 600. Як яго атрымаць, я не уяўляю. Таму парк зараз зачынены. Цудоўна. Трэба пабудаваць. Гульня не тлумачыць, што ідзе. Ёсць да гульні ідзе туторыял, у сэнсе ёсць кніжачка, якую можна паглядзець і разабрацца, як у гэта гуляць. Але часу на тое, каб у ёй разабрацца, у мяне проста не было. Таму я нават не ведаю, як будаваць рабіць самыя базавыя рэчы. Будзем літаральна атырківаць і разбірацца ў працэсе, так? Так. Для таго, каб парк быў цікавым і карысным, правільна, нам патрэбна штосьці будаваць. Трэба разабрацца, як сады, аксесуары розныя, так? Дарожкі можна будаваць. Вось, новыя атракцыёны можна будаваць, ужо ёсць. Інструкцыі для лахоў. Так, ведаеце, што яшчэ цікава? Мы зусім іншыя гульцы, у нас культура гульнявая, і яна вельмі адрозніваецца ад умоўнай амерыканскай, таму што якраз такі з таго, што мы пірацілі, усе туторыялы і тлумачэнні нам былі недаступны. Вось. Віншую, Asian Wing, 200 стрымоўстрык. 200 стрымоўстрык. Віншую. Вось. Вось такая цікавая штука, што па сутнасці мы абышліся ва ўсіх складаных гульнях, мы абышліся без інструкцыі, час ад часу нават не было, па сабе скажу, што у прынцыпе не было мовы, на якой мы маглі бы зразумець, як дзеці, так? Таму мы гуляліся ў тое, што выглядала крута, нават не разумеючы, што адбываецца да канца.
і разбіраліся далей. Дзякуй вялікі за подпісачку. Не здзіўляйцеся, экран квадратны, гульня літаральна без аніякай адаптацыі пад сучасныя сістэмы абсалютна адсутнічае, хоць якая адаптацыя. Яна просто вось як ёсць. І яна захоп усяго экрану, я не адолеў яе захапіць у вакне, ну, не ў вакне, а па паўнаэкранным па-іншаму, і ў вакне яна там малюсенькая зусім. Гульня Нолана. Ну, амаль, трэба разбірацца. Вось, цікавы пераклад быў. Ну так, альбо пераклад, які шчыра, шмат якія пераклады перашкаджалі больш, чым дапамагалі. Вось, ёсць атракцыёны, так? Monorail. Так. Transport Rides, добра. Вось гэта мяккія катанні. Добра. Окей, у нас ёсць... гэта катэгорыі. Драўляны роллер-коустер, добра. Вельмі агрэсіўнае воднае плаванне, так, і крамы. Добра. А можна ляснуць? Просто на роллер-коустер, мне падаецца, у нас ёсць 10 тысяч долараў, так? Профіт мінус 54 долары ў тыдзень. Ну, мы, карацей, губляем грошы, ўсё. Віншую, 200 стрымаў стрык, Вячеславіч. Віншую. Дзякуй вялікі, што глядзіце. Яшчэ раз дзякую за подпісчку. Дзякуй вялікі, Тэнчык. Так. Давайте пачнем з чагосьці простенькага, так? Каб просто разабрацца, як гэта працуе. Таму што, мне падаецца, роллер-коустер патрэбна прям будаваць, ён шматсегментны і складаны, так? Вось нейкая спіральная ёсць. Яна сумная, яна тыпу простенькая. Давайте карусельку. Просто звычайную карусельку, яна зразумела по памерах, так? Ой, што адбылося? Так, давайте аддалім яшчэ крыху. Карусель. Як цябе варочаць? Вось гэта. Так. Давайте карусель, просто каб зразумець, што адбываецца. Нельга тут будаваць. Нельга будаваць, пакуль гульня на паўзе. Добра, окей. Будуем, пабудавалі. І адразу на паўзу адправіліся. Мне гэта вельмі нагадвае транспорт Тайкун Делюкс. Мне распрацоўшчыкі можна нават адны і тыя, таму што менюшкі падобныя і ўсё падобна. Так. Это што? Ага, апісанне нашай карусели. 16 чалавек можа круціцца. Блін, на лады. Божухна, чакаць, пакуль поўнасцю не запоўніцца. Мне на пачатковым парку, можа, людзей не набіраецца. Колькі круціцца? 9 разоў. Мінімум чакаць 5 секунд, максимум чакаць 60 секунд. Не, тут нормально, то бок поўная загрузка альбо 60 секунд. Добра. Агляд кожныя 30 хвілін. Окей. Добра. І гэта я вось так яго выклікаў. Это што? О, можна колеры мяняць. Окей, ладно, не, колеры мне падабаюцца. Тэставы результаты тэстаў, кошты за яе. 1 доляр пакатацца на яе. Ну, кліентаў пакуль няма. Добра, зразумеў. У нас у меня ёсць базава. Давайте налупім просто шмат пакуль простых нейкіх. Так. Вось ёсць вежа, па якой можна скатвацца. Блин, на паўзе нельга. Тыц, пабудавалі. Налады максимум 2 чалавекі. Колькі каштуе она? 1,5 доляры. Дзіўна. Я б чакаў, што карусель будзе даражэй. Добра, но гэта стандартнае. Я пакуль не наладжаў нічога. І дорожкі. Нам патрэбна гэта связаць дорожкамі, правильно? Ага, ёсць дорожка тыпу чакання. Можа, мне яна абавязкова патрэбна. Блин, я, можа, касякнуў. Давайте ось так, пойдем. Блин. Зараз звычайную дорожку. Ось так. Просто калі людзі будуць чакаць, мне ж патрэбна лінію ім падрыхтаваць, у якой яны будуць чакаць, правильно? Блин. Нешта я... Так, вот это прибрать, вот это прибрать. Я просто хотел бы, типу, змейкой зрабіць.
Ну да ладно, вось давайте няхай так будзе. Напрыклад. Паглядзім. Я не ведаю, як яна працуе. І давайте паспрабуем... А, ну і тут... Блін, а там дзесьці ўваход, і мне показалі... Ось тут, так. О, можна так ось змейкай будаваць. Цудоўна. Вось так пабудуем. Давайте, гэта тэст. Я спрабую зразумець базовыя канцэпты гульні. Таму што мне, па сутнасці, патрэбна пачаць зарабляць грошы, няхай хоць гэта будзе. 250 гасцей, добра, і колькі... А час ідзе? Час ідзе... Рэйтинг у нас 200, пакуль ніжэй. Патрэбна рэйтинг 600 мець. Ну, не дзіўна. Дзе тут цябе ўключыць? Вось, парк адчыняецца. Набегайце, усе бяжыце просто. Я бачу один чалавек, які просто Мне падаецца, гэты чалавек просто заблукаў у лесе. І такі, ну, у прынцыпе, як бы, і нарм. Вось. Один госць, і больш нікога. Ок. Давайте яшчэ, пакуль ён ходзіць там. Мы пабудуем што-небудзь яшчэ. Не атракцыёны, а крамы. Там было нешта, тыпу, крамы нейкія. Каб яны маглі тут пасядзець, паесці, можа быць. Вось бургерную. А то што яны галодны будзе сядзець. Так, разгарнуць 2 разы. Вось так. Няхай будзе. А чаму ты пайшоў назад? Перадумаў? Так, ён перадумаў, падаецца. Яны не запушчаныя. Што? Так, пачакайце, стоп. Уваход не пабудаваны. Ага, пачакайце-ка. Зараз гэта ўсё увогуле не так працуе. Так, сцежкі, прыбіраем гэта. Так, я неправільна зразумеў неяк. Там трэба пабудаваць нейкія ўваходы. Ну, я ж правым клікам прыбіраю. Мне, можа быць, парк патрэбна Вось, і зараз знікла. Вось. Ставлю на паузу. Хацелася бы, конечно, на паузе ўсё гэта будаваць. Так. Прыбралі. Там нейкія ўваходы патрэбна пабудаваць. Яно мне показала. Так, ты. Оп. Блин. Ага, вось ён. Уваход пабудаваны. Запускаем. Так, пачакайце-ка. Кажа, што ўваход усё яшчэ не пабудаваны. І выхад не ўсё, яно патрабуе уваход і выхад. Цікава, ладно. Добра. Як мне пабудаваць выхад? Будаваць. Exit. Вось так. Уваход. Можна запусціць. Цудоўна. О, пайшла музычка. Давайте невелічкую калейку падрыхтуем. Вось оно. Ім будзе чым заняцца. І зараз мы выхад зробім. Вось, усё. Першы атракцыён гатовы. Мы ўсё майстар, карацей, будаўніцтва. Хаця бы першы кліент. У нас, дарэчы, 2 госця ўжо ёсць. І у нас рэйтинг вырас, просто уверх узлетел. Ей! Я бачу, першы чалавечак зайшоў. У нас ёсць першы кліент. І зараз астатнія набіраюцца. Ён будзе чакаць максимум хвіліну, і потом усё роўна запусціцца. У сэнсе, там 0 чалавек. Давайте... Блин, мне падаецца, оно не так лічыць. Неполная загрузка, любая загрузка. Каб хаця бы хтосьці катаўся. Кожны раз. Па госцях можна таксама тыркаць. Так, вось інфармацыя па ім. Шчасце, энергія, наколькі яны галодныя. О, добра. Ім патрэбны туалеты? Навошта ім туалеты? Добра, давайте туалет пабудуем і астатнія. Напоі. Это реально вось тут понаробим им. Так. Музычка, якая? Гэта Cotton Candy і Bathroom. Усё.
Усё, ёсць. Мінімальны набор, ёсць туалет нават. Блин, я заградзіў сабе калейку гэтую, я зараз там не бачна, дзе ў чарзе стаяць людзі. А куды ванітаваць пасля атракцыёнаў? Вось пытанне, таму што там не патлумачана. Там сказано, што ім можа становіцца дрэнна. Колькі там? О, дождж пашоў, блин. 8. Было 7 людзей, карацей. На каруселі зараз она спыняецца. Во, пайшло 9, 10, 11, 12, да халеры людзей. Цудоўна, мы можам зараз такім жа чынам дабудаваць тут. Нам патрэбны ўваход. Так, і нам патрэбны выхад. Вось так. Далей нам патрэбна сцежка, у якую чаргу ідзе яны будуць станавіцца. Вось так. І на выхад вось так. Цяженька. Усё, гэта гатова, асталось толькі запусціць, правильно? Правильно. Ёсць. А ты маўчыш. А ты што маўчыш? Яны там без гука будуць, так? Толькі каруселька будзе гук рабіць. Было 7, засталося сколькі? Ну, у нас парк, карацей, я не ведаю, ці можна... А, я ж магу іх закрыць тут, літаральна, я магу сцежку, падаецца, выдаліць, і яны тады ж не выберуцца, правильно? Я магу зрабіць пастку са свайго... Пачакайце, давайте пакуль не будзем нічога з гэтым рабіць, мы яшчэ туторыял не прайшлі. Мы эту смярцельную пастку для жыхароў пакуль ранавата рабіць. 46 гостей, і у нас рэйтинг 645. Гостям вельмі падабаюцца наши атракцыёны. Чаму гэта не адкрыта? А? Штосьці перашкаджае, проста яны даходзяць быццам бы, такія, не, мы туды не пойдзем. Я нешта не так зрабіў? Чаму яны не ідуць? Ну, вось яны быццам падыходзяць і назад адыходзяць. З голоду і прагна яны не памруць, таму што я пабудаваў стойкі з бургерамі і газіроўкай. Ідэальная камбінацыя. Сёння рэтра-вайб, так. У нас сёння ў галасаванні пераможца Roller Coaster Tycoon. І нагадваю, што сёння у нас яшчэ бойка за першае месца на тое, што мы будзем гуляць у пятніцу. Вось такое. Памруць, бо яны зачыненыя. Іх адчыніць патрэбна. І туалеты таксама закрытыя, зразумеў. Усё. Во, і туды яны пайшлі. Усё, папёрла, выглядзіце. Добра, працэс пайшоў. Ну, кайфы, добрань. Колькі у нас па прыбытку? Колькі мы зарабляем? Мінус 40 у тыдзень. Блин. Штосьці не так. Няўжо тыпу гасцей мала, альбо што? Заробак пакуль мінусавы проста ідзе. Добра, ну працягваем будавацца, таму што мне патрэбна тады Cotton Candy. Нажываемся на бедных людзях у парку. Оп. Калі што, я так разумею, усё можна называць. Так, тут усё можна называць. Так што, калі у вас ёсць вялікае жаданне, то мы можам называць атракцыёны па вашаму жаданню. Можна нават чалавечкаў нават можна называць. Просто потом я не ведаю, ці магу я іх знайсці. Вось, ёсць. Мы можам гасцям імёны даваць. Я прапанаваў, ці не хіба я не прапанаваў сёння рулетку на заўтра, таму што ў нас будзе пасля тыдзень топаў. Я думаў над гэтым, але мне для гэтага патрэбна свайго бота спыне. Ну, тыпу, у мяне бот проста спрацуе, і мне патрэбна яго было рэдагаваць, а часу не было. Мне прасцей пакінуць зараз топ-1, чым пераключацца паміж гэтым. Ось, я проста фізічна, мне патрэбна мяняць бота прямо зараз. У мяне іншага часу просто не было. Все, конец. Так что не, завтра будет топ-1, як звычайна. Пакідаем. Ну, прапанова была, я думаў над гэтай опцыяй, але не. Я, может, толькі заблытаў тым, што падумаў аб гэтым. Я агучыў свае думкі. Некаторыя рэчы, можа, мне варта ўвогуле не казаць, што, тыпу, ну, ёсць ідэя, хрэн з ёй.
Навошта я агучваць? Так. Так, мне падаецца, патрэбна больш атракцыёнаў. Нам не хапае больш атракцыёнаў. Нават ёсць рэтра-гульня, дзе яна была папулярна ў форчан. Што? Так, гэта пакуль лёгкія, так? Ёсць вось гэтая. Кажуць, што яна вельмі інтэнсіўная. Так. Давайте яе ляснем. Я зраблю вось так. Это будзе вікінгская галера. І мы пабудуем да яе прыгожую сцену. Уваходы ж патрэбна спачатку. Так, будаваць. Уваход. Вось тут. Я зраблю сцежачку. І вось тут сцежачку. Ось так. І з іншага боку я зараблю выхад. Так, давайте аддалімся. Оп. І вось тут і будзе наш выхад. Вось так. Можна запускаць. Што гэта значыць жоўценькая? Ага, пратэставаць яго. Не, паехалі. Навошта нам тэставаць штосьці? Пагналі адразу. Мне падаецца, мы па грошах улетаем толькі больш. Не, пачакайце-ка, мы у профіт пайшлі. 50 баксаў у тыдзень. Чмурэць мы багатыя будзем зараз. Так. Ну што, гандола? Так, карабель. Ага. Усё, паехала. Колькі там людзей? 16 чалавек. Цудоўна, цудоўна. Ну, кайфы. Дарэчы, што цікава, я не ведаю, вам можа быць на стрыме не вельмі чуйна, але ў гульні насамрэч 3D-гук нават у менюшцы. Вось гэтая кнопачка, чуеце, яна злева ідзе? А вось гэта кнопачка справа. І кожная кнопачка, яна будзе выдаваць гук злева направа, то бок, чым далей яна знаходзіцца, тым як бы ад аднаго вуха ў іншае, гэта ў навушніках вельмі чуйна. Але просто чмурэць, мелкая такая дэталь, але я першае, што я заўважыў у гульні, тое, што ў яе рэальна, 3D-гук. Вось, дарэчы, паказнік. Блін, яна спынілася. Адчуваеце гэтую якасць, а? Я думаю, у наушниках толькі гэта чуйна будзе. Кайфова. Так. Слухайте, колькі людзей жадаюць на горачках гэтых пакатацца? Давайте яшчэ ляснем атракцыён. Мы да роллер-коустера яшчэ дабяромся. Просто я думаю, яго па складанні будзе будаваць, а зараз я жадаю нейкі плюс выйсці. Opened. На OpenTTD. Так, мне нешта... Блин, а можна яго выдаліць? Дзе выдаляць тут? Працаўнікі. Пачакайце-ка. У мяне патрэбна... У мяне няма людзей. Так, давайте по аднаму кожнага тыпу наймем. Абраць лакацыю. А што гэта значыць? Вось, высадзіў. Усё. Добра, ты механік. Я не вельмі магу сабе дазволіць такіх людзей. Ну да ладно, давайте. Наймаем усіх. Ахоўнік. Просто ўсіх по тыпу. Але я думаю, што зараз я па грошах улечу, так? Таму што я зараз заробкі буду плаціць. Блин, як мне знесці? Вось, знесці. Поўнасцю. Мне патрэбна гэты будынак дзесьці далей паставіць.
я сказав, не ведаю, я агучыў, не агучыў, на OpenTTD адправілася 100. Дзякуй вялікі, Вячеславович. Мне падаецца, гэта літаральна адна і тая студыя, таму што пабудова меню і ўсяго, і нейкія нюансы гульні, яны нават прям адзін у адзін. Ось. Такое адчуванне, што гэта літаральна адны і тыя ж. Нам яшчэ замест чалавекаў. Ну, а хто будзе прыбірацца? Ды і 99-й год, вы аб чым? Тынк. Так. І... Так, я нешта натупіў. Дзе выхад будаваць яшчэ раз? Вось оно, будаўніцтва, выхад. Вось. Cities Skylines 2. На City Skylines 2 адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі, Мегапазерскі. Дзякуй вялікі. Адпраўляем, вось тут у нас будзе выхад, і яны цудоўненька дайдуць сюды. Пакуль мы робім усё, в прынцыпе, адна дарожка, і выхады туды-сюды. Усе вяртаюцца ў цэнтр. Потом, можа быць, нешта больш разумнае прыдумаем. А, мы не запустили ее. Упс. Так. Ёсць. Грошки цякуць. Гасцей шмат. Мы амаль акупаемся. Можа, нават пачнем зараз акупацца. Просто будаўніцтва, ну, так самага горак, яно будзе прям дарагім. І калі я там дзесьці накасячу, то я буду шмат часу згублю і шмат грошай. Таму я спецыяльна ставлю штосьці, што даволі проста ставіцца. Што яшчэ можна тут паставіць? Вось яны роллер-коўстары. Вось гэтая штука ёсць. А, пачакайце-ка. А, вось яно і... Какая комплексная гульня. Глядзіце, ёсць міні-карцы, ёсць гатовыя дызайны нейкіх пакатушак. Карацей. Это уже готовые гульні ўбудаваныя. Я зараз аддалю. Вось давайте вось так пабудуем. Не могу тут будаваць. А што мне рабіць з гэтым? Это тыпу за дрэваў, альбо за чаго? Што? Тут ёсць даследаванне? А ё-моё, тут реально тут ёсць даследаванне. А чому рэч? Так, 200 баксаў у месяц на тое, каб даследавалася. Угу. А чому рэч? У мяне з'явілася... Яна ўжо ёсць доступна, так? А, чому рэч? Давайте коло тады пабудуем. І мне вось цікава, там чамусьці дрэвы, яны перашкаджаюць мне, альбо як гэта працуе? Так, гэта масткі, так я разумею. Правильно? Ага, это падтрымліваючая нейкая структура. Оу. Это што, я ўсю гэтую тэрыторыю магу тэарэтычна? То бок, калі я... А, то бок я магу пашыраць памер парка пры жаданні. То бок, мне, па сутнасці, знесці вось гэтае... Дрэва можна... Дрэва не... А, дрэвы прыбіраюцца, добра. Так. Давайте паспрабуем прыбраць дрэва. Я пабудую тут якраз такі вось эту штуку, якая падрыхтаваная адразу. Свой дызайн пакуль мне падаецца ранавата рабіць. Хаця з іншага боку. Што ў нас? Мінус 502 па грошах у тыдзень, так што не. Не варыянт, трэба будаваць штосьці гатовае. Колькасць гасцей расце, але мне падаецца ўсё неяк не паляпшаецца. Бяда, бяда, бяда. Так. З іншага боку, блин, можа роллер-коўстер ёсць гатовы. Давайте гатовы нейкія. А ё-моё. А чму рэць, які ён па памерах? Ён ледзь улазіць у парк. Ёсць ось маленькі.
Зусім нейкі сумны. Давайте вось гэта здаравенны ляснем. А, ён... Ой, не халер сабе. Не улазіць. Ён просто не ўлазіць у парк. Можна забыць. У іх ёсць рэйтинги і інтэнсіўнасці і рознае. Ачмураць, конечно. Давайте вось гэта. Ляснем. Недастаткова грошай. 9700. Я зразумеў. Карацей, пакуль не маё. Пакуль за маёй лігай. Мне просто гэта недоступна. Па грошах. Давайте кола тады. А чаму ён такое маленькае? Дзіўна. Давайте яго трошки вось сюды назад поставим. Уваход. Выхад з іншага боку. Так. А чаму так мало людзей ідзе вось на гэтую штуку? А не, 18 чалавек катаецца там. Не, нормально. А, яны ўсе чакаюць просто на ўваход. Так, добренька. Мне патрэбна вылазіць з гэтай ямы даўгавой. Мне падаецца, я недастаткова доўгія сцежкі раблю на тое, каб яны маглі кудысьці сысці. Так. Новы атракцыён стаў даступны. Усё, падаецца, ёсць. Запускаем. Колава запрацавала. Колькі у нас па грошах? Што у нас атрымліваецца? Ты. 648 у гадзіну. Так. Профі 598 доляраў у гадзіну. Добра. Ты. 652 доляры ў гадзіну. Ты. 1390 у гадзіну. Ачмурэнна. Вось гэтая штука прям прыносіць прыбытак. А чаму яна прыносіць прыбытак? Таму што хутчэй за ўсё... не зразумела. Цікава. А ты што у нас па прыбытку? 334 у гадзіну. Окей. Я нагадываю, чат. Глядзіце, мы прайшлі Divinity Original Sin 2 поўнасцю, таму далей мы толькі будзем... далей мы возьмем іншую гульню, але перад гэтым у нас будзе 2 тыдні па галасаванню. Наступны тыдзень у нас пару лекцый, усё акрамя пятніцы, і тыдзень пасля будзе ўсё топ-1. Усё просто топ-1 будзе забірацца, кожны дзень будзе вырашацца, што ў нас топ-1, тое на наступны дзень мы і гуляем. Вось, мне для гэтага падрэдагаваць бота трошки прыйдзецца. Ось, спадзяюся, я не зламаю яго. Так, а што там? Я спадзяюся, ім хапае туалетаў. А што наконт, ведаеце, самае зло зрабіць? Зрабіць яго платным. Якія злыя? Якія злыя я магу зрабіць платным туалеты? А чаму ежа не акупаецца? Я бачу фанатаў гэтага самага Divinity Original Sin 2 у чаце. Давайте, карацей, зло зробім. Мы зробім адзіны парк у гэтым самым... Адзіны туалет у парке атракцыёнаў, і ён будзе платны. Я сатана, просто... Справа ў тым, што мы яшчэ і ў лесе... Не, ладно, у лесе. Глядзіце, зрабіць так, каб выхад платны быў. Можна зрабіць? Во, дарэчы, можна абмежаваць. Он, тыпу, уваход у парк каштуе грошай. І гэта можа быць... мець сэнс, так-то. Але ў мяне і так не шмат людзей. Мне патрэбна для таго, каб я скончыў гэты туторыял, мне патрэбна 250 гасцей. Вось, у мяне 241 ледзь утрымліваецца. Ёсць дэкарацыі, нейкія ўпрыгожванні, вось сады розныя ёсць такое. Я не ведаю, яны даюць што-небудзь, ці гэта просто прям рэальна ўпрыгожванне. Я просто бачу, што скамеечкамі яны карыстаюцца. Лаўкі гэта абавязкова, чат. Без лавак? О, хтосьці блівануў. Я бачу. Бачыце на дарозе? Ой, я не ведаю. Так, вось так. Сметніца.
Во, так само важно. Это же сметница, правильно? Так, это сметница. Сметница так само обов'язково. Есть. Баннер. Что это? Тільки на дорожках можна. О, і атрымліваецца, вось тут могу тэарэтычна. Вось так пабудаваць. Цудоўна. Гэта можна адзначаць месца, куды нельга хадзіць гасцям. Цікава. Яны ўсе у каліках стаяць. Мне падаецца, вось гэтую можна было бы пашырыць крыху, змяніць. Ось так, ось так. Ось так. Ось так. І яно так не працуе. Ну ладно, трошки даўжэй я хаця бы зрабілі. Можна яшчэ было бы пашырыць. Давайте. Не. Я вось тое прыбраць. Вось так, вось так, вось так. Во. Там больш людзей тады будзе стаяць. Таму што нешта яно, у іх праблема крыху сабрацца. Я так разумею, што чым большы... ну вось коло, напрыклад, яно прям шмат катае, правильно? 54 чалавекі ў карейцы у чарзе стаяць. А ты колькі вас там ёсць? Вось, 32 пасажыры. У выніку у нас... Я думаю, што нармальны падыход дзесьці прыкладна колькі катае x2, вось, тыпу, каб у чарзе стаяла. Давайте зробім туалет платным. Я не могу утрымацца. 50 центаў. Калі атракцыён каштуе $1, туалет каштуе 50 центаў. У нас 260 гасцей, яны нічога не могуць нам зрабіць. Што нам зробіць? Так. А можна выхад платным яшчэ зрабіць? Мне патрэбна ў ідэале наняць яшчэ людзей, таму што мне падаецца, вось гэта смецце ніхто не прыбірае. Вось, хтосьці павінен прыбірацца яшчэ, нас не хапае людзей. Вось. Во, яны пачынаюць, вось, пайшоў прыбірацца, ўсё нармальна. Але ён дорага абыходзіцца нам, ён абыходзіцца нам $35. Я зараз у мінус улятаю. Я, да рэчы, прям реально, я просто лячу ў мінус. Я могу, конечно, паставіць яшчэ атракцыёнаў, але нешта ў плюсы не адпраўляюся. То ли таксама свой асаблівы атракцыён. Ну, залежыць, так. О, там можна... А я не зламаю гульню, калі не паспрабую? Мне цікава, я реально пераназваць жадаю. Так, где назва? Я ж бачу назву. Во, вось тут. Просто я не думаю, што яна падтрымлівае гэтую самую кірыліцу. Ну яно вось толькі ў такім выглядзе падтрымлівае, я зразумеў. Так. Карусель. Ось. Карусель, ну добра, карацей. Яно реально вось надпіс на ўваходзе піша сваю, і вось тут вось піша. Але нельга, на жаль, кірыліцы карыстацца абсалютна. Ну, я не здзіўлены, у прынцыпе. Ну, уваход у парк дармовы, выхад не. Я ожидаў бы ідэальная камбінацыя. І ў цябе выбар. Альбо ты, калі ты жадаеш, пры гэтым, ведаеш, самае зло, зрабіць выхад даражэй, чым плату за туалет. Разумееш? То бок, калі ты жадаеш выйсці, то ты выйдзеш і не захочаш зноў заходзіць назад. Табе прасцей застацца ў парку. Вось. Так што, калі ты жадаеш схадзіць у туалет у парку, то, ў прынцыпе, ты пойдзеш у платны туалет. Так. Марі-гоу-ран зламалася. Там, па ідэі, павінен быць у нас чалавек. Адрамантавалі яго, ці ён не працуе ўжо?
А, ну вось, оно атрымліваецца адрамантавана, так? Просто я не вельмі ўпэўнены, дзе паглядзець яго статус. Нешта некаторыя людзі адмовіліся хадзіць у наш парк, яны такія, ну яго нахрен. Давайте full load, нехай назад вернется. Вось зноў сюды. А чаму не набіраецца? Яны падыходзяць і такія, типу, ну яго нахрен. Мы не пойдзем на гэты атракцыён. Есть людзі, якія ходзяць па парку, і мне няма чым займацца. Куды яны? Куды вы ходзіце? Чаму ты ходзіш? Голодныя. Ім падабаецца катанне паміж тройкай і васьмёркай. Мне патрэбна дадаць сабе гэта самае. Хаця бы такія. Карацей, мне реально мне патрэбна лепей нейкі атракцыён. Міні-машынкі. Вось гэта прям здаравены нейкія. Інтэнсіўнасць нізкая. У нас шмат каму хочацца... Блин, а я магу запытаць, калі ласка, грошай? Так, это што? Гэта ўваход. Это яшчэ тут туторыял? Так, это ўсё туторыял. Але туторыял, каб вы разумелі, просто мне квест дан і ўсё. Так. Это у нас статус усяго. Не тое. Думкі? Это што? Люди незадоволены тем, что за туалет приходится платить. Ладно. Будзе бясплатным туалет, як скажаце. Туторыял, па сутнасці туторыял, я так разумею, ад поўнай гульні адрозніваецца амаль нічым. Мне проста іншыя мэты паставіць. Так, новы атракцыён, інфармацыйны кіоск. Цікава, чтобы гэта б не было. Як гэта можа быць атракцыёнам, я не ведаю, але ладно, як скажаце. Так. Во. Давайте на ўваходзе здесь ляснем яго. І адчынім. Няхай трошки накіроўваю людзей, каб яны ведалі, куды ісці. Так. Мне патрэбна базово хаця бы. Просто мне патрэбны у ідэале, канешне, роллер-коустер які-небудзь, а то, ну, просто маленечкі нават. А можна адразу пабачыць яго кошт? Просто нават маленечкі ён каштуе нормально, так. Вось кост 6000. Ён даражэй, чым мы можам сабе дазволіць. Гэта нават не ўлазіць просто у парк. Гэта 13 000. Здаравенныя ўсе. Прям здаравенныя. Можна мікра роллер-коустер. У нас есть дизайн нейкі. О, вуд-чип. 7000. Да що ж такое? Може далей будзе дасяжны вип-туалет. Ну, можа быць, гэта высокія тэхналогіі. Не, ну я і так неблага прыдумаў. Нормальная схема была. Так, 6000. Ну, карацей, мне патрэбна яшчэ $1000, каб у плюс, ну, каб гэта атрымаць. Просто я ў мінус лечу. Вось у чым праблема. І я не ведаю, як адсюль выкарабкацца. Давайте хаця бы вось такую штуку пабудуем за 2000. О, нормально. Круто выглядае. Так, уваход. А дзе можна уваход пабудаваць? А? Я ўсё колом спрабую. А дзе уваход у цябе? Ага. Будаўніцтва. Ага, уваход можна вось там пабудаваць. Пры гэтым туды так просто не пракрасца. Мне патрэбна ўваход вось з гэтага боку ставіць. Вось уваход. І мне патрэбна сцежка. Я нічога не бачу. Давайте-ка
Пачакайце-ка, можа быць, я ў наладах дзесьці магу пашырэнне просто павялічыць, таму што мне просто ўвесь экран заняты зараз, я попросту не бачу рэчаў. Во, так трохі прасцей. Так, так. Так, сцежка. Блин. Павесіць на ўваходзе шыльду вам сюды нельга. Дык не, мне наадварот патрэбна, каб яны сюды прыходзілі. Просто што мне патрэбна шыльда, аддайце ўсе свае грошы. Вось такая шыльда мне патрэбна. Так. А калі падняць кошты на атракцыёны, пагуляцца з загрузкай. Зараз мы паглядзім. Зараз мы нешта такое прыдумаем. Я зараз толькі... Па-па-па-пам. Мне зараз патрэбна запусціць ужо гэты атракцыён, таму што ён проста прастойвае, я за яго заплаціў, а ён грошы мне не прыносіць. Гэта капста. Я просто наняў яшчэ людзей, ну там, тыпу, прыбіральшчыкаў, усё гэта, і яно ў выніку па грошах мне трошкі так сабе. Ну, ось неяк так. І можна яго запусціць зараз, правильно? Усё. Вось, гэта не роллер-коустер, але на машынках пакатацца людзям будзе. Вось людзі пайшлі ў чаргу. Колькі ў яго... Вось зараз паглядзім на прыкладзе вось гэтага атракцыёну. Отсылка до South Park была. Блин, скаланая отсылка. Я не познал. Так, яно будзе ехаць з любой колькасцю. З любой колькасцю ён, таму што гэтыя машынкі, яны парныя. Гэта не прям роллер-коустер, гэта па адной, па пары просто чалавек можна запускаць, яна будзе катацца. Ну вось, людзі прыбываюць, іх там яны паспяваюць садзіцца. Добра. Што па грошах? Прыбытак 180 у гадзіну, да ўжо няблага. Вось, не-не-не. Інком 180 за гадзіну, і пакуль што агулам прынесла 21. Так. Окей. Продаваць дранікі і квас па завышаных цэнах, а праносіць ежу на тэрыторыю забаронім. Добрая ідэя. І туалеты платныя абавязкова. Чакаць любой загрузкі. Ну, пакуль я нават не разагнаўся, то бок у ідэале, я так разумею, у гэтай схеме важна, ну, на ўсім гэтым атракцыёне, каб усе машынкі каталіся. І што цікава, яны ўжо ўсе катаюцца, і ніхто пакуль падарожжа сваё не скончвае. Не аптымальна. Можна было бы яшчэ машынак сюды бы запихнуць. А можна гэта кантраляваць? 12 машынак. Гэта максимум, реально я не магу больше паставіць. А можна тут падарваць усё? Вітаю, Белэча. Платны на ўваход і на выхад. Таксама на ўсіх туалетах паставіць, карацей, абмежаванне. Давайте тут трошки аблагародзім гэтую тэрыторыю і паставім скамеечкі, вось гэта ўсё. І таксама давайте, мне падаецца, не толькі на ўваходзе патрэбна паставіць ежу, а дзесьці ў глыбей у парке, правильно? Давайте-ка паставім ім. Вось напоі ўзяць, каб яны далёка не хадзілі просто. Вось напоі. Насупраць паставім бургер. Вось так. І туалеты дзесьці тут. Таксама. Вось так. І ўсё гэта пааткрываць патрэбна. Не забыцца. Оп. Правильно, ўсё адкрыта, ўсё адкрыта. Цудоўна. Нормально, яны на машынках катаюцца. Чарга здаравенная адзіная, што? Можа быць, занадта нават дорожку гэтую раблю. А чаму тут ніякай папулярнасці няма? Вось гэты атракцыён не карыстаецца папулярнасцю, ні халеры. Ён, конечно, прыносіць прыбытак, але ён самы нізкі можа быць. Папулярнасць 32%. У чым праблема?
думкі. Я жадаю чагосьці больш пужаючага. Ага. Карацей, людзям не падабаецца, што яна недастаткова напружаная нейкая. Я магу пашырыць гэтую менюшку, не? Добра, карацей, гэты атракцыён чамусь не карыстаецца папулярнасцю, проста таму, што людзі чакаюць... О, дарэчы, штосьці больш пужаючае, дакладна, дом жахаў, мае сэнс, мае сэнс. Дзе там нашы адрэналінавыя залежныя? Давайте іх прывабім домом жахаў. Хуткасць атракцыёну можна змяняць? Я не ўпэўнены. Я прям вучуся. Гэта туторыял, і для мяне ўсё новенькае. Тут есть, я думаю, што хуткасць атракцыёна, вось такога, які сам будуеш, ён залежыць выключна ад таго, як ты яго пабудуеш, як бы. Таму што вось у гэтага, тут есть налады. Вось. Колькасць абаротаў, колькі чакаць, інспекцыі праводзіць раз у 30 хвілін, але няма такога, што ты... ёсць rotation mode. Цікава, то бок, можа быць, ёсць яшчэ нейкія. Ну тут мелкія налады нейкія. Вось тут можа быць штосьці. Ну, карацей, рэжымы ёсць на ўсім, я так разумею, не ўсё ўмее ў розныя рэжымы, так? Ну так, нешта мала вельмі рэжымаў. Так, дом жахаў, вяртаемся да яго. Будаўніцтва. Паставіць уваход. Раз. Паставіць выхад. 2. І я пастаўлю сцежку, калейку ім. Там ім не хапае... гэта што? Гэта проста колер, я так разумею, так? Давайте вось так неяк зробім. Так, просто даўжэй трохі была. Так, па-па-па-па-пам. І з іншага боку выхад. Просто, каб яны на сцежку вярталіся. І туалет даволі блізка, спецыяльна, каб можна было адпачыць пасля напружанага захода. Вось, усё, запускаем дом жахаў. Тым, каму не хапае, вось пайшлі першыя наркаманы адрэналінавыя. 3 штукі. Гэта перадумаў, ім занадта страшна было. Так. Canvas stand. О, можна стылізаваць уваходы. О, вось так вось, давайте стылізуем. Вельмі шмат усяго запазычылі Steam Park. Паглядзеў, той быў пад аўторствам Маліньё. Гэта самае, а што з'явілася раней? Гэта 99-го году. Каб уляталі? Ну, хацелася б. У мяне проста па краху вось ідуць нейкія даследаванні. О, там, я чуў, як туалет змылі адразу, і маланка нейкая ў доме жахаў. Міргнула. Дзесь тут даследаванні былі. Давайте-ка паглядзім. Гасцей, дарэчы, даволі шмат. Я думаю, пастаўлю зараз кошт. Блин, я реально ў мінусах. Мінус 86. Нам трэба на ўваход плату ставіць. Я просто не магу, у меня уже кабзда па грошах. Далярова на ўваход. Ну все, няхай плоціць грошы. Больш падабалася зоопарки будаваць. Я вось усё жадаю калі-небудзь дабрацца да Jurassic World типу парк. Ну, типу тайкун з юрскім паркам. Это было бы кайфова. Але я так і не дабраўся яго патыркаць. Я люблю тайкуны, яны весёлыя штукі. Просто што, напрыклад, некаторыя тэматыкі, вось парк атракцыёнаў, у мяне ніколі не было яго. Вось я прапусціў яго. Во, глядзіце, я на ўваход паставіў аплату за $1, і мы раптоўна паляцелі па грошах уверх. Даўно патрэбна было гэта зрабіць. Падаецца, патрэбна яшчэ прыбіральшчыкаў, таму што нешта ў нас блеватні паўсюль. Ну, рэйтынг парка падае. Тим парк 94-го году, і здаецца, больш жартаўлівым, уцяшная. Окей, не ведаў. Я просто реально, мне вось гэта ўсе тайкуны з паркамі атракцыёну, яны прям мім мяне прайшлі, для мяне сюрпрыз. Так, давайте-ка наймем яшчэ аднаго працаўніка, які будзе прыбірацца, таму што не хапае.
паўсюль наблявалі, паўсюль раскідаліся за сваім смеццем. Вось што мне перашкаджала, там вось сметніца стаіць каля цябе. У чым праблема? Так. Слухайте, а якая дата? Мені падається, ми зараз провалим туторіал. Так. У мяне ёсць яшчэ, типу, месяц. І ўсё, я провалю по туторіал. Нормально, нормально, в принципе. Подойдя. Але хотя бы по грошах пайшли. Не пайшли мы уверх. Раптоўна ўніз. Зноў. Якога хрена? Што я вам такога яшчэ не дабудаваў? Ну вось, новый тип роллер-коустера заявіўся, але што мне з гэтага? Давайте яшчэ один карабель, можа, пабудуем. Карабель не карыстаецца папулярнасцю. Хаця, з іншага боку, я не разумею, ён наколькі, типу, такія напружаныя. Інтэнсіўнасць 2,45. Давайте гасцей паглядзім, хто у нас нездаволены ёсць. Так. Я ожидаю додому пайсці. Не, у тебя без шансаў. Вось ты, табе не спадабалася. Ім падабаецца інтэнсіўнасць ад 3 до 8. Але я, на жаль, нічога такога з гэтым не зраблю. Мне падаецца, ім не падабаецца стаяць у калейках яшчэ. Ну, у сцежках, хацеў сказаць, у чаргах. Хаця, ну, чэргі, мне патрэбна нейкая нагрузка такая мінімальная, типу, каб на атракцыён было гатова адразу наступная партыя людзей. Можа быць, занадта вось доўгія сцежка для машын. На машынкі шмат людзей просто ждае трапіць. Какая папулярнасць у яго? Популярность написана 16%. Але я так разумею, что популярность это типа колькі, які адсоток. О, тут есть кнопочка отыгрывать музычку. Fable. Воу, тут можно было весь час включать музычку на аттракционы. Давайте. Усю эту музычку повключать. Хоррорная музычка, цудоўна, усё просто ў перамешку. На Fable управляецца 100, дзякуй вялікі. Я нешта не пачуў гэтага самага, ну, я вельмі прыцішыў гульню, яна вельмі зацішана ў мяне ўвогуле, але яна глосная, каб здай вам скажу. Ну, вось прям што, але яна глосная. Таму я алёрты магу не пачуць, таму што яны ў параўнанні з гульнёй просто ні аб чым. У меня агульная гласность может быть отсотков 5-10 стоит зараз. Так. Ну что, по грошах у нас мы выкараскиваемся хоть трошки? Крыху выкараскиваемся. На спор отправляется 1000, дякую велике. Так. Люди скардзяцца, што кошт на ўваход занадта нізкая. Лёгка. Раз, два, три, 5 $5 на ўваход. Нічога не ведаю. Раптоўна. Што мы па грошах? Так, во, грошики пацяклі. Мне падаецца, я праваліў туторыял. Усе працую, калі што. Но вам павінна быць нармальна, я не чую. Я магу лёгка прапусціць, я ў чатку гляджу спецыяльна, каб сашыў, каб бачыць паведамленні. Але так, яна проста, ну, зразумела. Зараз-то не ўсе добра адладжваюць, скажем так, гук, а тут увогуле. Яно разлічана просто, каб чалавек сядзеў сабе за камп'ютарам і гуляўся, а не стрыміў.
Так. А чому гостей, Нік? Я розумію, що кількість трошки упала, рейтинг. А чого він залежить? Від би чого залежить рейтинг парку. Ого, скільки наколото людей собралося. Блін, я ось ще наймаю прибиральщика, а їх буцім би не хапає. Карусель зламалася. Відається, що я розумію, короче, можна було одразу поставити собі новий ход, 5 баксів новий ход. І поставити роллер-коустер. І потім, да, наоборот, добудовувати, ну, типу, на усі гроші, що є, побудувати роллер-коустер, який-небудь плюс-мінус танне. І потім уже ставити більш мелкое что-небудь. Я думав, що наоборот, типу, накоплю, але мені подається, що відворотний бок працює ніяк. А чому, блін, рейтинг ще падає? Мені здається, мені реально упав рейтинг. Ну, я думаю, що частково він упав за туалета. Тому що людям не сподобалося платити за туалет так шмат. Які у вас пожадання є, люди? Чому ви не задоволені? Яни голодненькі, енергія шмат, щастя нормально. Голод там тебе є, що як знизить. Добре. Подобається інтенсивність більше за 4. І ось у мене нема для їх інтенсивності підходячої. Мені потрібно було роллер-коустер будувати. Прям перше, що робити. Я, конечно, в плюс иду, але я поки я накоплю достатково, я вже повалю. Я вже, в принципі, мені написано, що у гэтым місяці, по ідеї, я якби скончую. Ну, мені потрібно було виконати квест до гэтага моменту. Але, конечно, може мені дозволити просто будуватися далі. І халяра з їм тоді. Так. Ось маємо це. Мід 250 Death гостей. Stranding 2. Так. Ну добре, зараз краще зараз мені туторіал скаже, не дав ти ради. Починаю туторіал наново, і я в принципі подрихтований. Я вже розумію, що як працює, тому нахрен туторіал, я просто пойду кампанію робити. Ось. Я не веду, я хучу. На Death Stranding 2 отправляется 1000. Я только что... Я просто криху плавлюся, все ж таки, гарчиня, это вам не жарт. Я, може бути, зараз в уголі добре було б пойти водички взяти. Тим більше, що ну, зараз гульня мені скаже, що ти все проіграв, ні халяри ти не подрихтував свій парк. Тому що грошей нема. Я просто хотів би спочатку навчитися, типу, будувати парк, який може себе підтримувати, а потім я, може бути, зробив би своє воркіненьке. Bannerlord. У нас сьогодні рулетка? Ні, у нас сьогодні топ-1. Рулетку я думав, що може бути зробити, але ні, не буде. Топ-1 сьогодні. Рулетка у нас буде завтра і увесь наступний тиждень. Я, може, поспію якраз таки відключити топ-1 на п'ятницю. Може бути. Тиждень рулеток. Так, наступний тиждень — це тиждень рулеток. Єдине, що п'ятниця я не упевнений. Коли технічно поспію прибрати її, там не складно, але знову ж, якби... А от трохи часу, це час. Ось. Мені подобається, що я на газон зараз подровнюю, ось там, бачите, стоїть, працює. А десь ось тут обльовано просто все. На дорожці. І мені подобається, що сметниці переповнені. Так само. Я не ведаю, мені подобається їх статус типу переповнений, вони візуально ніяк відрізняються. От того, як я їх поставив. Ну, реально сметницы переповненные. Чи можна їх накерувати? Я думаю, їх можна взяти.
Ось налады нейкія. А, во, можна, типу, сказаць, каб яны... Добра, давайте вось, каб яны сцежкамі не займаліся. Ну, то бок у іх можна адключыць функцыю. Каб яны просто прыборкай парку сканцэнтраваліся, таму што газоны раўняць, мне падаецца, прям здзяўбацца можна. Вось, бачыце, ён там просто ва ўсю заняты. Той займаецца. Ідзі назад. Яшчэ каго пабачыў, няхай ідуць назад. А калі націснуць на... Так, вось, это я прачытаў. Ну што, гульня, скажаш мне, што ўсё, каб здам? Сёння серада або чацвер сёння. Сёння у нас якраз таки галасаванне на пятніцу. Топ-1. Правал. Не. І што далей? І гульня такая, де пофіг, гуляйся далей. Так, я правильно зразумеў? Так, мне падаецца, она просто такая, ды і нормально. Правильно? А, ну ўсё, я праваліў, карацей. Глядзіце, я, можа, перабудаваў бы, так, але я жадаю папіць чаго-небудзь, таму што, так, я магу. Новая гульня, захавацца, гэтую... А, ё-моё. Не. Я бы перабудаваў парк, я зараз яго трошки лепей ведаю, але я не ведаю, як перазапускаць нармальна гульню. Типу, як у галоўнае меню вярнуцца. Цудоўна завісла ўсё. Мне апошнім часам нешта вось, типу, у вінды гэты самы просто падвісае інтэрфейс. Чмуряненька просто. Так, я вас пакіну зараз у галоўным меню. Возьму сабе вадзічкі і хутка вярнуся. Будзем будаваць новы парк. Я пагляджу яшчэ не туторыял, а іншы рэжым, што там ёсць. Можа быть, там нейк па-іншаму гэта выглядае. І там разбяромся. Зараз буду. Вода ёсць. Адзінае, што каб нават... Ёсць. Так, ёсць новая гульня. Вось арыгінальны Roller Coaster Tycoon, Forest Frontiers, Dynamite Dunes, Leafy Lake. Зразумеў, гэта типу мапы. Яны яшчэ адчыняюцца. Больш простыя сцэнарыі. Ага, то па сутнасці гэта туторыял і насамрэч проста адзін з паркаў. Оп, гульня падвісла. Оп, ляснулася гульня. Цудоўна. Зараз. Перезапуск. Ёсць? Ёсць. Чаму, дзе захоп мой? Вось он, з'явіўся. Ну, давайте тады, ладно. Я зразумеў. Мясцовы туторыял — гэта адзін са сцэнаровых проста, тут без розніцы. Окей.
Ладно, давайте тады. Глядзіце. Я што зраблю? Першае, што я зраблю, гэта насамрэч адразу пастаўлю ролер-коўстер. Прям проста адразу. Які-небудзь, які займе не ўсе нашыя грошы, але вельмі, ну, такую вялікую частку. Так, зараз я не бачу яго. Вось, ён абыдзецца ў 6450. Вось так я яго паставлю. Бачце, якая штука? Хренак. Вось он. А чаму? Это ўваход на яго там так высока? А ё-моё, а што мне рабіць-то? Просто ўваход вось он. Добра, і што мне? Што? Як гэта павінна выглядаць? Просто ён літаральна ў паветры, так, пачакайце-ка. Я ў дурняў пагуляла 12 гадзін, учора прыйшла да думкі, трэба перарабіць паці, пачаць усё спачатку. Білды гэтыя клятыя. Я не зразумеў зараз. Што? Я просто, ну, для мяне гэта занадта складана яшчэ. Ну, я не ведаю, як мне туды падняць па сцежцы, карацей, гэта самае. Ролер-коустер перашкаджае. Напрамак. Это нейкія вельмі складаныя. Мне падаецца лухтаненька прям. Уваход ёсць, так. Мне падаецца зараз просто знесці ўсё і... Просто, ну, сцежка яна там унізе, яна як бы лухта, яна не пацягваецца так высока. Я нават не ўпэўнены, як мне падняць гэта ўсё. Ось, падаецца, мне ўсе мои грошкі вернуць зараз, так? На 10-2 доляры, 12 доляраў скралі. Распілілі бюджет. Так, давайте яшчэ раз. Это вось ён і быў, так? Але не, гэта іншы. Так, это ён жа. Чаму ён так там высока? Гэта ж ненармальна. Не падабаецца. Так, давайте ўсё гэта. Знесці нахрен. Увесь. Цалкам. Яшчэ раз. Шукаем іншы нейкі, які ўлезе. Просто любы насамрэч падыйдзе. Гэта 12 тысяч каштуе. Не, гэта не падыдзе. Это здаравенныя занадта. Правильно? Правильно. Занадта здаравенныя. Просто каб здаравенныя. Ой, за 7 тысяч. Тоненький. Тын-тын. Вось гэта базовая нейкая штука. Мне патрэбна было штосьці простае, чаго можна пачаць хаця бы. Так. На атракцыён твоего парку прыйсці паглядзець на атракцыён, руками не чапаць. Это музей называется. Так. Уваход вось тут будзе. Мы зрабілі атракцыён для лётаючых наведвальнікаў. Так. Бедныя наведвальнікі. Так, і зараз мы зробім сцежку. Вось так. І вось так. Вось так это ўсё аб'яднаем разам.
І павядзем да ўваходу адразу. Блин, не пытайце, што гэта атрымалася, яно само такое. У стыме даюць Moonlighter. Так, дзякую вялікі, што нагадала. Я вельмі хацеў вам сказаць, забярыце абавязкова першы Moonlighter у стыме, ён бясплатна зараз яго раздаюць. Ачмурэннейшы сімулятор Dungeon Crawler плюс гэта самае. Плюс яшчэ і прыглядаванне за сваёй крамай, то бок вы спускаецеся ў падзямелле, вы спрабуеце пралезці, кожную ноч вы спрабуеце пралезці як мага далей у гэтым падзямеллі, ну то бок сабіраючы рэчы і як бы абіраючы, што вы з сабой возьмеце, што не, а потым на наступны дзень вы спрабуеце гэта ўсё прадаць. Вось, і гэта ачмурэннейшы проста цыкл, першы Moonlighter проста цуд, і яны ўжо хутка будуць выходзіць з ранняга доступу, абвясцілі канец ранняга доступу другога Moonlightera. Абавязкова буду гуляць, Moonlighter ачмурэннейшая штука. Так. Гэта у нас ёсць, то бок вось па сутнасці, вось увесь наш парк. Гэта вось гэты роллер-коустер, так. Мы потым свой пабудуем, толькі мне спачатку зразумець, як гэта ўсё працуе, і паспрабуем абавязкова свой. І мне у дадатак мне патрэбна яшчэ месца, дзе яны будуць зноў жа есть туалеты, вось гэта ўсё там. Не вельмі важныя штукі, ну, акрамя туалетаў. Навошта туалет, калі ён не платны? Правильно. Так, ты... О, дарэчы, вось гэту штуку запусціць. Усё ёсць. І музычку абавязкова. Во. Чуеце? Можна самому сабе ўключаць музычку, і там, дарэчы, даволі шмат є. Так. Ежа. Мне патрэбна яшчэ напоі. І давайте Cotton Candy. Хрен з ім. Просто таму што. І навокал яшчэ і лаўкі паставіць, каб яны было што прабіць. Таму што лаўкамі яны карыстаюцца, мне гэта дакладна заўважыў. Гэта не тое, што я ждаў. Ён там паехала само, але пустое па сутнасці, так? Окей, я зразумеў. Так. А лавачкі яны ў упрыгожваннях вось тут знаходзяцца. Так, вось яны знаходзяцца. Пум, пум. Сметніцы. Вось тут патрэбная. Так. І дзе-небудзь ліхтароў паставіць, каб яны былі. Вось так, проста ў рандомных месцах. Поставить катапульту. Ну, гэта, на жаль, план адмяняецца, таму што я б знайшоў, як пабудаваць нармальна. Што у мяне, наведвальнікаў 0? А, парк закрыты. Ладно. Дарэчы, апошнія грошы пайшлі. Я магу, мне хопіць яшчэ нейкую спакойную, тыпу, карусельку зрабіць за 460. Вось она, каруселька будзе. Пабудаваць ёй уваход. Не, давайте вось так зробім уваход. Зробім тут сцежку. Вось так. Выход. Вось тут. Першы чалавек у нашым парке. Гэта не вучэбная трывога. Гэта не вучэбная трывога. Першы чалавек у нашым парке. Так, запускаем гэта ўсё. Ён ідзе, глядзіце, што ён робіць. Трэба на ўваход абавязкова грошы патрабаваць. Ён перадумаў, халера. На ўваход грошы патрабаваць. Дзе тут? Вось, $1 хаця бы. То грошы не хопіць. Ведаце, што я музычку гэтую пакуль выключу наадварот, вось, у каруселі.
Занадто танна уваход у нас каштуе, кажуць. Наши клієнти там паднімем до 5. Нам патрэбна неяк купаць парк. Во, пайшоў першы чел. Першы чел, які реально жадаю покатацца. Аднаму неяк вусцішна, ну, напужаўся. Во, другі пайшоў. Нормально. Нарэшце тут у нас уже выстраиваются у чаргу, каб покататься. Пайшлі клиенты. Уи, там катаются. Не, это пакуль яны набираются. Во, глядите, уже краху набралося, там 4 человека есть. А, не, 2. Трынджу. Вось яшчэ нагоняюць. Та, что катается, она катается пустая, как вы разумели. Просто так налада у меня стоять, что оно будет чакать и поедет в любом выпадку ранее и поздней. Нават калі не полная загрузка. Оп, поехало 6 человек, цудоўна. Усё, цудоўна. Колькасць гасцей па крыху... Ой, на дворе неяк запсавалася. На карусельке там народ набирается. Карацей, колькасць гасцей расце. Таму нормально, мы зараз... Мы у плюс ідзем ці ў мінус? Мы нават зарабляем зараз за то, што людзі прыходзяць у парк, каб наведаць нашы... Гэта самае... Нашы горкі. Я чую, як яны крычаць. Кайфы. Под дождем, кайфы. У нас так само навальница быццам наближается. Блин, я думаю, что это цудоўно, потому что у нас пакуль не. Там сёння абяцалі, падаецца, але падаецца уже перанеслі. Ну, в sensie, что я глядзеў на двор'е, можа, учора, пазаўчора. Абяцалі на сёння, але мне падаецца перанос. Так, людзей нешта малавата, трэба яшчэ атракцыёнаў. Давайте. А на что? А, мне ж не хопить ни на что, правильно? Давайте вось на гэты корабель. Корабель довольно кайфовый. Так, и стежки. Так. И на выход. Есть. Запускай. Это не крики жаху. Я упэўнены, что крики жаху і гэта цудоўна. На то і разлік. Так, колькасць наведвальнікаў расце. Яны прям усе ідуць натоўпам. І мы нават крыху вылазім у плюс. Мне только придется понаймать людей яшчэ. Вось мы прыбытак, пайшоў прыбытак уверх. Так, ну мы зарабляем крыху. Новый атракцыён. З'явіўся кола, але гэта пакуль рана, мы яго не... Ну, мы просто не можем себе дазволіць новых атракцыёнаў. Максимум, што мы можем себе дазволіць, гэта прыбіральшчыка. Як это новый атракцыён будзе, карацей. Прыбіральшчык. Так. Вось гэта, напрыклад, не поўнасцю загружаныя, але тут натоўпы прям збіраюцца. Мне цікава, чаму няма натоўпа на роллер-коустера. Учора YouTube забаніў стрым Ларіянаў, я чуў так, таму што там тэмы, сексуальныя тэмы былі знойдзены. І я не здзіўлены. Як лічыць прыбіральшчыка, ён раптам не фін? Я не ведаю. Дарэчы, я кажу, імёны, назвы атракцыёнаў і імёны нават гасцей і працаўнікоў парку ім можна выдаваць, так што калі вам цікава, калі ласка. Во, амаль загружаная адна паехала. Амаль загружаная, наша першая.
А, не, амаль загруженная, на полу только загруженная. Блин, а вось на гэтую самую, на карусельку народу кабзда выстраілася. Вы бачыце гэта? Колькі жадаючых на карусельку? Жесть. Так, уся гэтая канструкцыя ўсё больш і больш актыўна пачынае працаваць. Але не хапае, каб яны выстроіваліся прямо ў чаргу. Мне патрэбна, каб стаяла чарга, каб яны прям чакалі, каб гэты атракцыён прям добра шоў па грошах. Профіт прыносіць, але не настолькі шмат, як хацелася б. Можна вышэйшы кошт... А, дарэчы, так, вышэйшы кошт на карусельку. А то шо вы ачмурылі? 1,50, у 1,5 разы падушаем кошты. А то шо вы туды ходзіце? У мяне запаўняльнасць не ўдалая астатніх. І, дарэчы, на гэта таксама можна падвысці. А, што? Ён бясплатны? Што? У сэнсе карабель бясплатны? А ну-ка, у сэнсе карабель бясплатны. Хто сказаў, што можна бясплатна ў мяне катацца? У мяне туалет павінен быць платны ўвогуле. Як так адбылося? Я не ведаю, мне гульня проста выпадкова паставіла кошт, ці што? Во, паляцелі грошыкі. Глядзіце, на карусельку ўсё роўна ідуць. З вялікім задавальненнем. X2, карацей, 2 доляры вам будзе. Хадзіце вось сюды. Дарэчы, колькі тут каштуе? 2 доляры тут. Ну вось абярыце, у вас ёсць выбар. 2 доляры на карусельку, 2 доляры на роллер-коустер. Што там? Якая навіна? Ага, уваход у парк занадта танны. Людзі жадаюць падвышэння коштаў. Фу, гэта лёгка. 10 доляраў на уваход у парк. О, бачите, частка ўжо на толпу пайшла. Лепей мы не на бесплатной вось гэтай вось пакатаемся, а мы пакатаемся на вось вострых гэтых. Лепей яны ўжо, раз такая справа. Во, і на толп пачаў з'яўляцца. Цудоўна. Оп. Так, тут натоўп зменшыўся, гэта файна. А видите, вы стаіце ў чарзе, карацей, чакаеце свайго атракцыёна, там напісана на ўваходзе вось тут, што тыпу, о, яна бесплатная, і ты праходзіш чаргу, і такой, табе такія 2 баксы. Я такі, што? Так. Добра, грошыкі ў казну паступаюць, мілорд. Давайте дададзім кола тады. Это чарга бесплатная. Ну, типу, это был кошт за чаргу, правильно? То что я на себе удумали? Так. Пум. Ось так неяк поставим. Уваход буде ось тут, виход буде ось тут. Уваход. Тиц. І ось так. Ось гэта чарга будзе. І выхад. Тебе ну вось так ось лёгка выходзілася ім. Ты уключайся. Усё. Колькі то у нас кошт? Вось, чаму бясплатна? Хто дазволіў штосьці рабіць бясплатна ў гэтым парку? Можа таму у нас грошай не набіралася. Што у нас патрэбна? Пачакайце-ка, які патрабаванні былі яшчэ раз? Мои потребования 250 гостей и рейтинг минимум 600. О, рейтинг 800, цудоўна. І гостей буде достатково. Ну, цудоўна, ми, по сутності, виконуємо план. Комуністична диверсія. Ну, що почалося? Чому безплатно? До речі, саме час накупити собі працівників. Тільки калі ласка. Ты, хендімен, не займайся тым, каб будзеш прыбіраць траву. Гэта просто кабзда.
Яны там просто улятаюць тады. Так. Ты таксама чел. Травою не займайся. Давайте яшчэ аднаго. Усё. Нехай прибираюцца. Рейтинг парку 807, нават расце далей. Цудоўна. Во, і бачыце, чарга нават пачынае збірацца. З гэтай чаргой, дарэчы, яны пачнуць рабіць чмарэную штуку, то бок як толькі яны выходзяць, адразу набіваецца наступная. Яны могуць адразу адпраўляцца. То бок эфектыўнасць гэтага атракцыёну пачынае вырастаць. Ось. Бачыце? Вось гэта нават не запоўненая. А чаму, якія патрабаванні, як яно наладжана? Налады хаця бы палова загрузкі. Блин, вось гэта, конечно, пытанне. Давайте наймем кого-нибудь. Там, карацей, ёсць налада, і я... Так, механіка наняць, там што механіка мне спатрэбіцца. Ахоўніка. Няхай будзе. Ну і, вядома, таго, хто будзе неяк радасць дарыць людзям. Касцюм панды, тыгрыка і слона. Давайте тыгрыка зробім. Працяг заводкі навінаў. Кадзіма выклаў фота з Muse. Цяпер народ чакае, што ў новай гульні яны будуць у саундтрэку. Цікава. Але гэта не факт. Ну, тыпу, Кадзіма ён такі. Тыпу, просто з людзьмі. Зайцатрусы ён, на жаль, не адсутнічаюць, як варыянт. Глядзіце, тут, па сутнасці, палова загрузкі ён будзе ўжо адпраўляцца. Я не ўпэўнены, што гэта эфектыўна. Я магу чакаць заўсёды поўнай загрузкі альбо максімальнага чакання проста. Хаця, з іншага боку, чым раней яны паедуць, тым лепей. Гэта мая праблема проста забяспечыць ім вялікую колькасць людзей. Так, колькасць гасцей расце. Божух, наколькі вас... На кола трэба вышэй кошты ставіць, што-то яны ахрынелі. 1,5. На вас таксама кошты падвысіць. $1,5. А чаму рэлі проста? Таму што бачыце, якая калейка? Дарэчы, сюды перасталі хадзіць увогуле. Якая папулярнасць у яго? 4%. $2 можа занадта. $1,5 будзе, няхай. Так. Колькасць гасцей расце. Рэйтинг высокі. Па сутнасці мы выканалі зараз задачу. У нас была праблема ў тым, што... Ну, у прынцыпе, я касячыў яшчэ тым, што занадта шмат, можа, атракцыёнаў паставіў. Усе у розныя бакі пабеглі, і я траціўся больш, чым зарабляў. Хаця, з іншага боку, тыпу, на ўваход я таксама не адразу кошты паставіў. Зараз за ўваход $10, і яны больш напружана вырашаюць, куды пайдуць. О, уже поехали полностью загруженные некоторые, прям. Кажуць, што уваход усё яшчэ вельмі танны. Фу. Хто на гэта скардзіцца-то, а? $15. Хтосьці вельмі жадае, каб у маім парку было ўсё вельмі дорага. Трэба рабіць платны туалет. Ну, реально, на гэта нешта забілі. Абсалютна. Не, не парадак, трэба зніжаць. Просто стаяць не працаваць, гэта праблема. Ну, прыгажосць. Адзіна, што грошай не хопіць на тое, каб зрабіць штосьці больш экстрэмальнае. Ну, тыпу, зрабіць, напрыклад, самастойна пабудаваць роллер-коустер які-небудзь. Мне просто зараз грошай не хопіць, каб штосьці, ну, нармальнае зладзіць. Вось, я жадаю накапіць 10 тысяч, можа 12, а у мяне толькі 1500. Я ледзь акупаюся, насамрэч. Галоўна, што квест выконваем.
божик, ну тут нормально так песень. О, давайте мы тут музыку отключим, а тут наоборот включим. Рок стайл. О, ви чуєте? Зараз я спиню тут. Чому так тихо? Надайте гуку. Там якби чуйно, але тихо. Гуку карусельки не хапає, ось. Ось. Есть каруселька. Так, что у нас тут? Одразу набивается, так? Новая. Не, самое жорсткое, это, конечно, тут. Давайте тут кошты поднимем. 1,7 зробим. И тут может быть 1,7. Вот так. А тут шарка прям набивается. А каруселька пустая стоит. Что у нас с нашим роллер-коустером? В принципе, доволі ну, я б хотів би у певний момент сказати, що вона підзабилася, але ні, насамрэч не. Рейтинг парка ще упав. Чамусьці. Так. Я могу, конечно, еще аттракциону додать. Что у нас еще есть? То все лухта. Это у нас есть. Роллер-коустер так само. Может быть, дом давайте. Это. Пужалку. Здесь крыху на отшибе. Рейтинг упал, бо кошти за низкие. А, я недостатково их подвышаю кошти. Угу. Так. Дом жахал. Есть уваход. Есть выход. Что мы робим? Что мы кажем чарзе сёння? И подаўжэй яшчэ. Ось так ось. Что мы любим? Мы любим чарги. Нам чарга патрэбна вялікая. І ось так. Оп. Глядзіце, якая прыгажосць. Включаем. Абавязкова трэба поставить туалет поблизу дзесьці. Потому что яны не вытрымаюць такого напружання. Ось так. Тут же можна і упрыгожыць рознымі лаўкамі, сметніцамі, ось такое. І ежу поставіць яшчэ. Нарэчы, трэба паглядзець, што там будынкі з ежай. Яны прыносяць грошы ці не? Ежа, напоі. Ось так. Запустить усё гэта. Ёсць. А то можа бясплатна госцяў кормім. Ну, зараз даведаемся. Дарэчы, кошт бургера 1,5. Кошт воды 1,2. Туалеты бясплатныя. Давайте кошты гэта поставим аднолькавыя па ўсяму. Профит за прадмет. Добра. То бок мы ідзем у плюс па ежы. Нормально. Не, не, нормально. Вось за напоі мы, дарэчы, даволі шмат зарабляем. Мне падаецца, трэба падніжаць яшчэ, нешта не набіраецца зноў. Каруселька, карасей задарагая. Даляр будзе. І на коло ўсё яшчэ лезуць. $2 на коло. Што за жесть?
На початку чаргі прадаваць вадзічка, напрыканцы прыбірання платную. Дарэчы, я не ўпэўнены. Я думаю, што ў чарзе, калі стаіш чакаеш, што нельга ставіць, карацей, такі парадак. Але гэта план. Кажуць, што ўваход занадта... Кажуць, што занадта танны ўваход усё яшчэ. Я просто боюсь, мне падаецца, кожны раз, калі я падвышаю ўваход, я падаю ў рэйтингу. Мне просто для выканання квеста патрэбны рэйтинг ніжэй за 600, а у меня 760. Ён як бы падупаў. Дарэчы, за ўваход мы атрымалі ўжо $3000, зарабілі толькі на ўваходных коштах. Вось ён рэйтинг парку. Ну, ён, в прынцыпе, трымаецца, крыху упаў, правда. Паскорыць кола. Катапульту можна паставіць. Нарэшце, наконт кола можна паставіць толькі колькі абаротаў тыпу коло робіць перад тым, як выгружаць і загружаць людзей. Павелічым колькі чалавека ў час. Неблагая ідэя. Во, глядзіце, гэта чарга пачала пакрыху скончвацца. Ўсё ж такі яны $2 мне не падабаюцца. Па коштах. 1,9 зробім. Кампрамісная цана. Опанькі, у нас пайшоў адлік да канца галасавання. Нагадваю, для тых, хто не ведае, у нас па пятніцах мы гуляем у тое, што было абрана ў галасаванні і тое, што мела найвышую колькасць пунктаў у момант канца галасавання. І галасаванне скончыцца праз 10 хвілін. У нас літаральна зверху таймер. Звяртайце ўвагу. Таймер паказвае час на маім камп'ютары, таму у вас можа адрознівацца і галасаванне для вас у чаце скончыцца, ну, для кожнага сваё. Можа за 2 секунды до конца яго, можа за 10 секунд, можа за 30 секунд. Таму абнавіце старонку, калі вы жадаеце мець максімальна набліжаную ў часе інфармацыю і галасуйце, прасоўвайце на першае месца тое, што жадаеце, таму што ў гэтым будзем гуляць заўтра літаральна. Колькі у мяне зараз секунд, я не ведаю. Мне трэба... Я не магу табнуцца з гульні. Трэба ж глядзець на кампе, правильно? А телефон халер ведае дзе. Трэба... А, не, вось. Дарэчы, як паглядзець на телефоне колькі секунд? Ну, типу, я зараз не магу сказаць, таму што я прадпрагляд бачу, у мяне затрымка. Ну, типу, такая ж затрымка, як у вас, можа быць нават побольш. Я дакладна веду, што у мяне затрымка 10-15 секунд. Я, дарэчы, кадочку давно не паказваў. Яны плавяцца і ў розных месцах. І апошні раз нешта была праблема з захопам. Ну, не працавала. Я зараз не буду гэтага рабіць, таму што гэта складана. Ну, але ў папярэдні раз проста чамусьці не спрацаваў ён, а я не разбіраўся чаму. Ось. Просто не падключалася прылада да тэлефона, не хацела. А якое мінімальнае чаканне тут? Якое мінімальнае чаканне на лады? 5 секунд яны чакаюць, так? Давайте падавысім до 10 секунд мінімальнае чаканне. Просто час часу яны крыху не паспяваюць падзагрузіцца. Мае ляжаць за кутоў пяткі тарчаць. Ну, вось прыкладна тое ж самае. Горача. Мне падаецца, гэта вось натоўп, які зараз бяжыць, гэта літаральна тыя ж самыя людзі, якія толькі што пакаталіся, яны па другому колу просто пабеглі. Вось, дарэчы, неблагая ідэя. Можа быць, варта рабіць такія штукі, што, тыпу, можа быць, реально ёсць тыя, хто катаюцца адразу і ждаюць ісці на другое коло. Зараз жа. То бок, у выніку можна было бы вось так зрабіць і вось тут вось прям тыркнуць. Усё роўна гэтая чарга надоўга не набіваецца. Вось бачыце, яна жвавенька ідзе. Інфармацыйны кіоск у нас з'явіўся. Вітаю, Юджин, вітанчкі. Так, у мяне з'явіўся інфармацыйны кіоск. Няхай ён будзе вось тут, на ўваходзе. І я яшчэ адзін пастаўлю... Хаця не, на ўваходзе аднаго хопіць. Пакуль што. Запусціць яго. Кошты.
Зонтики, колькі каштуюць і мапы. Нормально, мы на ўсім зарабляем. На зонтиках мало зарабляем. Парасончики продаваць. Я так разумею, ад спёкі. А, гэта хутчэй за ўсё пад дождж. Калі гэта пад дождж, то мне варта паставіць інфармацыйны кіоск яшчэ вось тут. Чаму кажуць закальцаваць, а не заколіць? Я не ведаю. Чаму так кажуць? І хто так кажа? Мне падаецца, прыбіральшчыкаў яшчэ трэба наняць. Што ў нас па рэйтынгу? Рэйтынг нешта падпадае, вось не падабаецца мне гэта. Хаця, у прынцыпе, мы ўсё роўно выконваем асноўную задачу, так што мы пройдзем туторыял, ну не туторыял, а яны заісайт. Ну, хто падазроныя гэтыя яны? Прыдумалі сабе нешта. Яшчэ лавачак паставім. І яшчэ сметніцу. Равно больше сметниц. Мне падаецца, у цэнтры не хапае лавачак вось тут. Потому что я бачу, што людзі абы-дзе просто абадзяюцца. Так, там будут сметницы. И давайте, можа, яшчэ вось лямпочку поставим. О, можно розную. О, а давайте, тут есть фонтан. Ждаю ляснуть фонтан где-нибудь вось тут. Блин, а можно только на воде побудовать. Холера, давайте вось гэта фонтан. Вось так, слоник будем. Сады розныя. Вось так. Рознае упрыгожванне. Так. Дрэвы. Во, пайшло працэс упрыгожвання. А то ў голым поле просто катацца прыехалі. На рейтинг это неяк уплывае? Мне падаецца, на рейтинг уплывае, нешта у нас рейтинг падвысіўся. Можа быць, рэальна рейтинг вельмі залежыць ад гэтага самага, таго, колькі у нас розных прыгожых штук стаіць. 786. Можа, рэальна на дэкарацыях трэба траціцца? От прибирания? Ну, прибирание, я думаю, что мы маем высокий рейтинг только потому, что туалеты не платные. Але так хочется зробить их платными. Где тигрик? Давай его знайдем. Легко. Яны легко шукаются. Вот он. Тигрик. Это что? Можно пересунуться до его? Вось он, бачите? Перед пужалками. Хоть додёбывается до людей. Что кажуць гости? Давайте поглядим. Думки, меркаванне. Тут приемная музыка. Добра. А я не могу нормально побачивать. Я ждаю на штосьці больш пужаючае, чым дом жахаў. Ну вы банч, чел. Гэта... У меня есть мапа парку.
Усё цудоўна. Тут чистенько. Пакуль я бачу толькі пазітыўнае. Можна пабачыць нездаволенасць. А, во, я бачу. Глядзіце, тут есть... Чалавек стаміўся. Я жадаю пайсці дадому. У мяне ўжо ёсць зонтик. Блин. Давайте спынем, потому что я губляюся крыху. У мяне ўжо ёсць бургер. Прыемны. Так. А чаму тебе твар нездаволены? О! Мне млосна. Да халеры каму. А што вы жадалі? На сувеніры патраціўся. Больш пужаючы, рабі прыбіранне платнымі. А што яны расслабіліся, правильно? Давайте яшчэ один туалет поставим. Мне нешта падаецца. Я не ведаю, як ад таго, што ім млосна, як іх ратаваць, таму што, ну, па сутнасці, гэта просто павінна прайсці, ты нічога з гэтым не зробіш. Конечно, гуня можа лічыць, што туалеты ім патрэбны, таму я туалет паставлю. Але шмат каму млосна, прям шмат. Вось, мне млосна. Бачыце, набор цэлы. Гэта асноўная партыя тыпу людзей. Я не пойду, не буду за кола... Вось, занадта шмат за кола мы пытаем. 1,8 тады, подзніжаем па крыху кошты. Людзі на кола перасталі хадзіць. І на гэта перасталі хадзіць. Усе ходзяць на гэта самае. На гандолу гэтую. На татана і Cotton Candy трэба рабіць дражэй. Дзе? Хто так падумаў? Так, чиста. Было цудоўна. Мапа. Я не... ну, мне смага не душыць. Цудоўна. Так, блин, хопіць. А то усе шавеляцца. Я чую туалет. Добра. Я так шмат не буду платить. У меня есть уже мапа. Мне патрэбна пайсці ў туалет. Я дадаў туалет. Ну, все добра. Я яшчэ свой не скончыў свой напой. Роллер-коустер выглядае для мяне занадта складана. Ды не хадзі туды. Каб не ванітавалі, я абачаюся... О, блин, я пропусціў таймер, таму што загукаў гульні. У нас ёсць вызначана Banquet for Fools на заўтра была абраная. Вось, цудоўна. Легенда Грымрока, на жаль, вылятае. За яе не галасавалі даўжэй за ўсё. І... Ралев быў недастаткова траўмаваны партыйнымі РПГ, заўтра датраўмуецца. Я ведаю, што... Ну, як бы... Я думаю, што будзе нармальна. Як не дзіўна, заўтра будзе нарам. Прям. Я, конечно, не чакаў, што так хутка будзе адна партыйная РПГ за адной партыйнай РПГ, але ладно. Дык вось, добренька. Мы ўжо прайшлі Грымрок. Зразумеў. Ну, добра. Пункты з яе былі пераразмеркаваныя. Глядзіце, справа ў тым, што яны маглі быць пераразмеркаваныя на пункты, на гульні, якія вы ўжо... з якіх вы пераносілі свае пункты. І гэта баг, які я не выправіў яшчэ, і не было часу на яго ўпраўленне. Таму глядзіце, у вас можа быць такая сітуацыя, што у вас ёсць гульня, і на яе ў выніку, з якой вы прыбралі ўсе свае пункты, яна зноў з'явілася ў спісе, таму што вашы пункты проста пераразмеркаваліся зноў на яе. Вось. Асноўная мадэль манетызацыі парка — гэта плата за туалет, гэта плата за выхад з парку і увогуле з атракцыёнаў. У нас асноўная мадэль у гэтым. Так. Ты запамятаў, з Рыганай Пурам табою мною. Не, гэта было так. Блин, я пытаецца зламалася гульня. Я не захаваўся. Чмурэнна. Не, гэта просто вінда павісла. Не, можете не пераймацца, просто вінда павісла. Вось, адвісла. Вось зараз яна ляснулася. І хутчэй за ўсё не захавалася. Ну, цудоўна. Нехрен было табацца. Эх. Это шпалеры такія прыгожыя? Так, гэта яны. Гэта, я думаю, Ісландыя, таму што пляжы ісландскія, яны чорныя. Все.
Зараз паглядзім, можа гульня захавала у нас аўтаматычна. А, я нават паспела... Не паспела ляснуцца, ўсё нормально. Загрузіцца. І ляснулася. Вось зараз ляснулася. Цудоўна. Так. Я магу дадаць на экран. Я просто ждал бы отправить просто на працоўны стол спасылачку. Не. Так. Не ведаю, карацей. А вот у Грузии есть черные пляжи. Ну, гэта типу у Ісландыі ўсё пляжы, усе пляжы чорныя. Там, у прынцыпе, увесь пясок чорны. Прям усё чорны пясок. Ось, таму я думаю, што гэта Ісландыя. Але гэта не факт, гэта не адзінае месца, дзе пляжы чорныя. Давай, гульня, запускайся. Чаму яна гульня нон-стоп вылетае просто? Я не могу загрузіць яе зараз. Пакеш трейлер. Я спрабую показаць трейлер. Гульня не запускаецца. Просто яна крашится. Ну, проблема. А, у сэнсе на гэты самы, я зразумеў, пра што, пра які трейлер гаворка. Давай праверым, ці ёсць захаванне, таму што нас, можа быць, адкінула зараз моцна. А, і я не захаваўся, таму што я не захаваўся сваім захаваннем, гульня мяне нахрен паслала. Будзем парк па новай будаваць, чат, карацей. Я бяру іншую мапу, можа, толькі для разнастайнасці. Так. Добра, хаця б адзін раз запусцілася. Давайте трейлер. Дайте-ка момент. Трейлер Banquet for Fools. Калі вы не ведаеце, то Banquet for Fools гэта RPG партыйная, якая выглядае як лялькавая гульня такая. Зараз я гляджу рекламу за вас, каб вам не прыйшлося. Так. Тырк. А чаму не ловіць? Вось так павінна нормально быць. Давайте глядзець. Яна па сутнасці як драўляная такая стоп-моушн лялечная гульня. Ось, але гэта складаная партыйная РПГ. Стоп-моушн я, може, помилково сказав, але як ви бачите... Ні, стоп-моушн трошки є, відчування. Яна складаная, таму што ў яе літаральна няма, ну, тыпу, яна хардкорная ў сэнсе таго, што вам прыйдзецца ва ўсім разбірацца самастойна, яна нічым не дапамагае. І шмат чаго прыйдзецца рабіць як нататнічкам, скажем так. І там нейкая яшчэ перслук на геймплей. Няблага выглядае. Выглядае яна файненька. Яна яшчэ, я чуў, геймплейна файна працуе. Ось. Падаецца, быў нейкі пераклад на яе, але ён нейкі крываваты таксама, таму я не ўпэўнены нават.
Я прям не упэўнены. Ну, Арыгана, я не ведаю, ты карысталася перакладам ці не? Я даведался про термин clay motion, калі пытался зразумець, як гэты стыль называецца. Угу. Карацей, будзе цікава, паглядзім. Адзінае, што я не ўпэўнены наконт пераклада, таму што я, ну, трэба яго шукаць, і, по-мойму, той, што я бачыў, там не пераклад, лепш не трэба. Добра, я проста чуў, што хтосьці там нешта дарабіў, клупаў, але нешта не дарабіў, падаецца. Там не пераклад, лепш... А чаму, у сэнсе, там не пераклад? Цябе прасцей з ангельскай будзе, зразумеў, добра, я тады буду проста ангельскай карыстацца. Мне проста падаецца, у гульнях, у якіх немагчыма аўтаматычна нармальны пераклад зрабіць у гульнях, у якіх ёсць нейкая таямніца і непоўная інфармацыя, тыпу аўтаматычны пераклад Dark Souls'а, ну ладно, Dark Souls хаця бы на геймплей вельмі завязаны, але калі той, хто перакладае, не ведае, пра якую таямніцу спрабуе распавесці, то гэта будзе проста блытаніна таго, што незразумела, пра што табе расказваюць, ну, свае складанасці. Ось. Я зноў запускаю роллер-коустер Тайкун і спадзяюся, ён з першага разу запусціцца. Ёсць. Зараз я табнуся, каб пабачыць чат. Вітай, Машынскі, вітанчкі. Там тыпу захоп экрану і перакладае, я на ўчасткі ўвогуле губляю, быццам з Google лінзай. Не, ну гэта я і так мог бы зрабіць з Google Lens, але яно такое сабе, як ідэя. Так. Ну, гульня, тут не кажа, што вылетела. Я не упэўнены, гульня падаецца падвісла. Альбо вінда падвісла. Нешта не жывае. Ну так. Карацей, так, нешта ляснулася гульня. Яна нават не забіваецца. А што пачалося? Было ж нармальна. У пэўны момант проста пачало і вось каля ласачка. Так. Винду гойдал на атракционах, ну. Так. Запускаемся по новой. Специально никуда не спешаюся, не отчиняю чат. Я вас зараз не бачу, калі што. Специально не кранаю, даю гульні разобрацца, як увогуле працаваць. Вось. Пачнем новую, давайте вось гэта дынамітныя дзюны. Вось яе, пауза. Будзе у нас іншы сцэнар. Так. Зараз я чат бачу. Вярнуліся назад. Давай, гульня, загружайся. Падаецца жывыя. Добра, парк самага нуля зноў будуецца у нас, таму што у нас трошки прыдзяўбалася. Ого, ні халеры сабе. У нас уже напалову пабудаваны парк, вы што паглядзіце? Што адбываецца, чат? Мне хацелася бы просто пабудаваць свой роллер-коустер. Вось што мне хацелася б. Ну, реально, у гэтага парка ўжо штосьці ёсць, он, тыпу, не з нуля пачынаецца. Ну-ка, ну-ка. Так. Як мінімум 650 гасцей у вашым парке на 3-й год. Ага, і рэйтинг парку мінімум 600. Добра. Вось оно ёсць, і оно ўжо працуе, і там людзі катаюцца, але мне грошы... Няхай оно будзе. Блін, а хаця з іншага боку, і калі я яшчэ пабудую свой? Цікава, што яна літаральна раскопка там дзесьці пад зямлёю, па сутнасці. І... Так, реально, тут яшчэ і ў тоннельчик тут зробленая. Цікава яка? Вы паглядзіце на гэта. А тут яно як стыль абіраецца, альбо што як? Каляровая схема.
Окей. Не, давайте гэтую штуку пакідаем, гэта нармальная хрень. Тут файна зроблена. Але у мяне яшчэ... Ну, па сутнасці, яго можна прям... А наколькі ён якасны? Давайте пра яго характарыстыкі пабачым. Інтэнсіўны, пужаючы, карацей, і млосны. Блін, адзінае, вось я кажу, што гэта не я пабудаваў. Давайте, можа, яшчэ нейкі іншы сцэнар паглядзім. Давайте вось трэці сцэнар паглядзім. Leafy Lake. Ага, гэта водная тэма, так? Але і месца для... А, не, пачакайце, ну тут базовае месца ёсць, як бы, але, блін, гэтае возера будзе перашкаджаць мне будаваць. Мне просто прям патрэбна для пачаткоўца. Diamond Heights. Што тут такое? Ого, тут адразу пабудаваная... Во, глядзіце, вось чаго я жадаў бы. Бачыце, вось такія вось прям шалёныя. Яны тут ужо вовсю катаюцца. Ага, на вадзе таксама можна будаваць. Можа, тады тое возера і не такая дрэнная ідэя. Вау, паглядзіце, якая крутата. Ачмуреть. Мне падабаецца. Блін, кайфовая хрень. Вау. Адзінае, што, на мой погляд, кароткая чарга толькі. Яно літаральна, ну, типу, не паспявае набівацца людзей. А дзе Супер 8? Не ведаю. Тут, глядзіце, тут Супер 8, карацей, ёсць вось такія вось. Катаюцца больш простенькія дзесьці. О, вось такой, типу. Не, ну ладно, Супер 8 там забойцы людзей увогуле. Так. Ой, водныя ёсць. А, чмурыць. Чат, мне падаецца, мне патрэбна ўсё ж такі... Гуня? Да што такое? Чаму мы вылетаць пачалі? Яшчэ адзін вылет. Я не разумею, што адбываецца, але вылеты прям рэгулярныя. Блін, але кайфовы парк. Вось гэта быў. Вельмі страшна было. Ну, ты пра Супер 8 альбо пра парк? Ну, типу, Супер 8, не ведаю, ён настолькі пасля таго, як хаця б адзін раз занадта патрабавальная гуня, ну... Калі на Супер 8 катаешься, то па сутнасці яно як бы няблага. Роўна да таго моманту, пакуль ты не скатаешься на нармальным роллер-коўстары, і потым разумееш, наколькі... Па-першае, Супер 8 ні халеры небяспечны. Па-другое, наколькі ж... Ну, незручны, небяспечны, і ён страшны, але у сэнсе таго, што гэтая хрень меня можа забіць. Вось такая штука. Evergreen Gardens. Ага, гэта літаральна сады. І мне патрэбна пабудаваць тут свой парк атракцыёнаў канкрэтна на садах. Вось гэта цікава. Давайте вось возьмем гэтую здачу. Гэты парк возьмем, будзем на ім трэніравацца. Якія ў мяне квесты? 1000 гасцей, 4 гады. Нормально. Роллер-коустер ляснем зараз. Супер 8. Казалася, балты вылеціць, пакуль ты там. Так, і самае галоўнае, я катаўся на ім нават у той момант, калі літаральна амаль перад самым закрыццём. Яго ж закрывалі, потым перадкрывалі, ён некаторы час яшчэ працаваў. І вось ён капзда, які быў нават пасля свайго перадкрыцця, блін, і мне падаецца за месяц да яго поўнага закрыцця, таму што там хтосьці ўпаў альбо штось такое здаралася, карацей, калі ён жа не працуе ўжо, наколькі я ведаю. Правильно? Ён жа не павінен працаваць. Не дай бог ён працуе. Таму што яго тут нешта адкрывалі, закрывалі, закрывалі. Я быў пэўны момант, калі я потым даведаўся, што ён, ну, тыпу, я пакатаўся, літаральна праз некалькі тыдняў яго закрылі, таму што там нейкае штось здарылася. Ось. Ён, конечно, не разваліўся там трагічна, але хрен яго ведае. Мне падаецца, яго даўно даментавалі. Ну, ось, карацей, можа быць, я ў адной апошняй хвалі нейкай з'ездзіў адзін раз, а я такі, блін, я больш не жадаю. Не. Гэтая хрень мяне заб'е. Вельмі небяспечна. Так, я не тое, каб супер тут будаўнік. Так.
Я яшчэ ні разу не будаваў свой роллер-коўстер, але мы паспрабуем. Трэба браць толькі кропку, дзе мы пачнем будаўніцтва, так? І мая ідэя ў тым, каб зрабіць роллер-коўстер па ўсяму парку. Ну, наколькі мне грошай копяць. Мне грошы могуць скончыцца. Для пачатку, вось глядзіце, вось гэтая лакацыя, мне падаецца, ідэальная для старта. Ну, таму што старта мне патрэбна плюс-мінус плоская як бы лакацыя. Зараз я тут прыбяру дрэва. Конкретно в гэтым месцы. Так. Так. Таму што сюды, па сутнасці, і пойдзе ўся гэтая хрень. Ну, тыпу, тут будзе пачатак. Я не ведаю, наколькі доўга яна павінна быць, таму я проста вычышчаю, каб мне было прасцей будаваць. Вось так. Мініатурная дарога ёсць, окей. О, лабірынт ёсць, цікава. Тут свой набор тэхналогій, які ад пачатку адкрытыя. Стальная міні-роллер-коўстер. Можна, вось, ёсць роллер-коўстер, ёсць міні-роллер-коўстер, так? І мне патрэбна тэхналогія, каб здаравенны зрабіць. Зразумеў, мне патрэбны тэхналогіі яшчэ. І ён будзе танны. Добра. Ну, каб вы разумелі, яны вось, типу, такія вось ёсць. Але я так... О, можна здаравенна пабудаваць. Ладно, я будую прям сам, самастойна. І вось так, build this. Кастомны дызайн. Так. І, дзе мне пачынаць? Типу, build custom design. Гэта павінна быць... Вось так. І гэта будзе самы пачатак, так? Я вось так яго пастаўлю. Не. Не ў той бок тады. Вось так яна павінна быць. Так, я правильно разумею? Што гэта? Што это такое? Што з тобой адбываецца? Ё-моё, я яшчэ не разумею пакуль. Так, ну, напрыклад. Ну, добра, вось такі пачатак. Правильно? Так, нейкая складанасць пакуль што. Пачынаем адсюль, і я будую наперад. Тыпу, вось яна платформа моя пачатковая. Правильно? Station platform, далей. Улева, управа... магу я ўверх? Вось, наперад ідучая штука. І угару адразу. Вось нават трекшн, давайте, якая будзе крыху падымаць там. Таму што там не будзе хуткасці. Так. Занадта жорстка. Вось так. Вось так. Яе нельга вышэй падняць, так? Альбо як гэта працуе? Наперадзе дрэва. Так, дрэва прыбралі. Далей паказваем яму, каб яно падымалася яшчэ вышэй, так? Таму што, па сутнасці, з-за таго, што хуткасць будзе вельмі нізкая, нам патрэбны час, каб яна паспела разагнацца, скажам так. Так. Вось так. Добра, будаўніцтва я плюс-мінус пачынаю разумець, як оно хаця бы у аснове сваёй каштуе. Цікава, як далёка я магу так зайсці з гэтым. Ужо гэта для міні даволі высока, занадта высока, так? Добра, яно адразу пачынае таго, што пачынае падымаць наверх. І пасля гэтага мы збіраем гэтую падымалку
І магу я адразу ўніз раптоўна? Чаму гэтая опцыя закрытая? А чаму ўніз нельга? Я не разумею. А, вось, ім патрэбна падняцца, так? І вось зараз можна рэзка ўніз пайсці. Усё, окей. І хопіць, няхай валяцца. Типа можна спыніць просто дорожку тут. Давайте, вось яна рэзка ўніз ідзе. І каля зямлі яна выпраўляецца ось так. А, яно занадта хутка. Так, занадта хутка. Давайте тады вось так. Я магу яе улева неяк разварот її зрабіць? Блин, не то нешта. Так, добра. Вось так. Калі улева... Ага, яно неяк блакуе, нейкія штукі яно не дазваляе рабіць. Так. Тут яно выпраўляецца. Потым рэзка ўлева, так? Вось так вось. Я бы хацеў, каб яно нахіляла яшчэ, але, падаецца, нельга так рабіць. Чамусьці. Што там спешл? 5 bend left. А, яно, типу, зігзагам можна зрабіць? Тормоза можна зрабіць? Окей. Ладно, давайте стейшн. Блин, а нельга? Так, это звычайна, вось так вось налево. Мне просто цікаво, гэта міні-роллер-коустер, так? То бок яно, як бы, па сваіх правілах трошки працуе. То бок ёсць больш крутыя, як бы, коні. В нашым парку можна пабываць толькі адзін раз, там ніякіх адмоўных водгукаў не будзе. Так, так, і ніхто не распавядзе. Але у нас тады і новых людзей не будзе. Это ж у нас не будзе кліентаў. Ну і хрен з імі. Каму патрэбныя гэтыя кліенты? Так. То бок, ну, канцэпт я як бы зразумеў. Там трэба перашкаджаць. Не, верні мяне, калі ласка. Я ждаю працягваць будаваць, дзе я скончыў будаваць. Гуля. Іншы сегмент, вось так. Пум-пум-пум. Пум, і наступнае будаўніцтва, так. Усё яшчэ наперадзе дрэва. Халера. Так, браю тое дрэва. А, вось, все, я пакрыху вучуся. Так. Усё яшчэ дрэва. Якое там? Вось гэтае? Пра што? Якое там нахрен дрэва? Там што табе перашкаджае ўсё? Во, будуецца. Цудоўна. Кошт за ўход у парк занадта высокая. А, божухна. Праблема ў тым, што нельга будаваць, пакуль ты, ну, не ў паўзе. Карацей, па сутнасці, калі парк вось у такім стане, то грошыкаў нічога не прыносіць. І вы проста губляеце грошы. Будаўніцтва такое... О, вось, атрымалася крыху. Цікава, карацей. Ну, я, па сутнасці, прям кірую гэтым самым. Прям кірую, яно як лініі такія, якія прамалёўваю і накіроўваю, як яно будзе ісці. Так. Вось так улева. Я магу потым разварот улева вось так зрабіць. Зноў дрэва трэба зносіць. Гэтыя дрэвы я толькі перашкаджаюць, навошта яны патрэбны. Так. Зноў дрэва на дарозе. Я просто хацеў бы запусціць яго і паглядзець, што ў мяне атрымаецца, таму што я ўжо падаецца, я майстар будаўніцтва, карацей, гэтай хрэні ўсёй. Адзінае, што я ўжо вялікую колькасць грошай вытраціў.
А, наперадзе перашкаджае роллер-коустер. Вось же халера. Давайте гэты кавалак знясем і просто па прамой зробім. Роллер-коустер перашкаджае. Добра. А я магу ніжэй зрабіць наадварот. Оп. І мы ўнізе прайдзем, а? Як вам план? Не, роллер-коустер перашкаджае. Роллер-коустер перашкаджае. Халера. Блин, я хацеў, ну, типу, спіралькай такой парабіць. Платныя адмоўныя водгукі. Блин, а чаму ніхто не здагадаўся гэтага раней? Плаціць, ну, типу, каб людзі плацілі за адмоўныя водгукі. Чаму гэта толькі зараз мы абмяркоўваем? Гэта ж відавочна. Дарэчы, што цікава, я не ўпэўнены, але мне падаецца, было бы файна ведаць, колькі увогуле у мяне, ну, якая хуткасць на якім адрэзку будзе. Таму што нешта мне падаецца такая сабе хуткасць, тым, што я зрабіў. Ось, ну, таму што я хацеў бы зрабіць, тыпу, вось яны хоп, і раптоўна ўверх падымаюцца, так? Вось так вось робяць. І раптоўна ўніз. І там дрэва перашкаджаць. Дрэва знесці, каб не перашкаджала. Оп. Ось. Блин, там зямля наперадзе. Я трошки назад тады патрэбна. Оп. Давайте по прамой вось так выпрямімся. Во, бачыце, як паехалі мы? Тут мы можам крыху ніжэй узяць. І рэальна карыстацца асяроддзем, каб будаваць. Прыкладна пад ландшафт. Давайте базова. Ну, типу, гэта одно кола, я разумею, тут нічога такога, але я жадаю пабачыць, як гэта выглядае. Потому што гэта ж моя праца зробленая. Вы паглядзіце, як прыгожа атрымалася. Так. Ось так, давайте подвыситься. Потом по прямой, по прямой, по прямой, по прямой. И крыху... Не, униз, я сказал, униз. Я бы хотел... Ось так. А, яно по прямой вось только так. Яно буде. Оп. Пум-пум. Далее по прямой. Униз. И там унизе повинны быть тормоза. Правильно? Как бы эта вся штука спынилась. Special. Brakes. Нормально, выглядит беспечно. Беспечно, беспечно. Все нормально. Никто не разобьется. Пум-пум-пум. Вось так. Там дождь нават пачаўся. Я это... Оп, ёсць. Готово. Усё. Колькі мы патраціліся? 5000 доляраў. Усяго-то нічога. Роллер-коустер запускаем. Готово, готово. Окей. Там самі разберуцца. Ну што, госці, я готовы да вас. Колькі аплата на ўваход? 1 доляр. Нормально пойдзе. Ладно, ладно, ладно. Так, роллер-коустер у нас есть, конечно. Але нешта популярнасць, рейтинг у нас такі сабе. Чаму? Давайте яшчэ што-небудзь подбудуем. Для тых, хто... Ой, кола. Для тых, хто занадта чулівы да гэтых самых, да Супер 8 нашага. Так. Уваход будзе вось тут. Выхад будзе вось тут. І я пабудую яшчэ чаргу. Стаялі вось тут. Во, дарэчы, можна паназіраць. Яно там стаіць на аўтаматычным адпраўленні, нават калі нікога няма. Зараз паназіраем, як яно будзе катацца. Вось у мяне аўтаматычны тыпу пад'ём, таму што яно не хапіла бы яму размаху. І потым раптоўна ўніз ідзе. Уи! Бачыце? Прыгажусь такая. Вверх. И она не поспела. И поехала назад.
Мне падаецца, штосьці не пралічыў. Упс. Так, вось гэта не пралічыў. Добра, спыняем гэтую штуку. То бок можна запароть гэтую штуку. Это круто, мне прям падабаецца. Давайте тады яго мадыфікаваць. Мадыфікацыя вось тут. Крыху вось так. Я выдалю вось гэтую частку. Вось гэтую частку. І наступную я пабудую менш. Вось такую, типу, зраблю. Вось так. Вось так. І няхай яна будзе уніз. Так, это можна павыдаляць. Тебе таксама выдаліць можна. Так, вяртаемся да гэтага кавалку. І ён будзе раз уніз. І вось тут крыху выраўнівацца, правильно? Усё сполучылася. Нормально, усё, нормально, тестуем. Это тест, спецыяльна, каб паглядзець, ці працуе яно. Нічога, наступны цягнічок падштурхне той, які захраст. Мне падабаецца, мне падабаецца. Хтось там увогуле плануе на коле нашым катацца, не? Вы тут што? Што вы тут думаеце? Нічога не думаюць. У нас кліенты без галавы. Во, карацей, пайшоў. Это тэставанне, яны пустымі пакатаюцца. Уи. Во, бачыце? Усё пралічана нормально. Всё бяспечна. Нават тармаза працуюць. Я думаў, што не спрацуюць. Ну і ўсё, нормально. Запускаем для кліентаў. Готово. Адзінае, што з-за таго, што гэта міні-ролер-коустер, у яго няма рэзкіх нейкіх паваротаў, то бок я даволі абмежаваны ў тым, што я магу з імі рабіць. Мне патрэбны тэхналогіі і грошы. Ось. Але тут прям механіка іх пабудовы. Не халеры сабе. Хоп. Прыехаў. У мяне адзінае не пралічу... Я не дадумаўся. Так... Мне патрэбна ўсё ж такі яго адрэдагаваць, правильно? Прям закрыць. Адрамантаваць. Так, глядзіце, яго даўжыня занадта высокая. Ну, тыпу, ён занадта доўгі, платформа гэтая, і тыя, якія прыязджаюць, яны не могуць поўнасцю разгрузіцца. Вітаю, вітаю. Зноў вітаю. Вітаю, дзеда Максіма, вітаю усіх рейдераў. Вітанчкі вам. Вітаю, Паладзін. Мы тут займаемся сваім паркам. До речі, де моя музычка? Давайте музычку... Где тут? Рок стайл. Погнали. Яна пакуль на паузе, но не вельмі буде. Так, вітаю, Фэй. Вітанчкі. Перабудоўваем гэтую частку, таму што лухта нейка атрымалася тут. З гэта. І вось гэта. І тут мы станцыю просто зробім. Таму што нам патрэбна месца... Занадта доўгая станцыя? У сэнсе занадта доўгая станцыя. Чаму рэлі? Так, вось так. І тут станцыя. Ну. Тынц. Можа быць, і патрэбна праблема ў тым, што яна якраз такі... Можа, з іншага боку трэба яе будаваць. Блин, она, кажется, занадта доўгая. Мне не падаецца, она ні халеры не доўгая, она кароткая нейкая. Я хацеў яе падоўжыць. Блин. Ну і ладно, давайте тады і хрен з ім, зробім тут тармазы. Давайте тармазоў не будем рабіць, паглядзім, што будзе. Пом? Дона. Мне падаецца, станцыя без тармазоў, гэта тое, што нам патрэбна. Там один цягнічок будзе праштурхоўваць наступны, каб ён хутчэй выязджаў, разумееце? Это по дызайну. А реально, а можна іх у пропасть просто адпраўляць?
Типа я могу запустить гэтую... Слухайте, эта гульня з 90-х павінна быць. Глядзіце, што я зраблю зараз. Вось тут. Спачатку закрываем, потому что я не могу будаваць у гэты момант. Я гэту секцыю просто пропущу. І зараз отправляем на тест. Неполный трек. Бу-бу-бу, неполный трек. Фу, можно было бы запустить. Это іншая гульня, якая? Мне патрэбная гэта іншая гульня. Просто, ведаеце, калі бы тут можна было бы, карацей, разрываць трекі, то было бы можна запусціць цягнік, і он просто ляціць і падае на ніжні паверх, просто цалкам такі дэш робіць. Чаму ніхто не ідзе на коло? Мы чмурэлі. Яно бесплатнае. І таму я паставлю яму кошты. Мне падаецца, людзі ў парку просто заблукалі нахрен. Ім вельмі падабаецца парк, але яны не ведаюць, дзе рэальнае ўсё самае вясёлае адбываецца. Дзе машынкі лёталі? Пайшло. Но гэта, на жаль, без людзей. Потому што людзі чамусьці па парку шпацаруюць. Так. Мы літаральна супер... Ну, дарэчы, хто памятае лейаут Супер 8, маглі бы Супер 8 пабудаваць. Таму што мне атрымалася нейкая простенькая штука, на якую хапіла грошай, дарэчы. Зараз уже нічога новага не пабудую. О, яна без тармазоў і нават не б'ецца лычом у наступную. Все нормально, гульня продуманая. Хаця павінна было бы. За размаху просто дэш. У мяне, конечно, быў момант, што яна вось гэтая вось тут было вышыня гэтую горку, яна просто не брало, яна... Дарэчы, гэта ж ёсць такое, типу, што на некаторых атракцыёнах ты типу даязджаеш, і яно не можа адолець, і яно з'язджае ўніз, а потым цябе разганяе, і яшчэ раз цябе дапамагае ўжо вось як гэты разгон вось тут. Яно цябе крыху даводзіць да канца. Чаму нікога няма ні на водным атракцыёне? Ладно, тут вось на кола пайшло 2 чалавекі хаця бы. Уваход у парк занадта танны. Легко управляется, $10 з вас, калі ласка. За уваход у парк. Паскардзіліся яны, што ў парк занадта танна нешта заходзіць. Ух! Паскардзяцца яны мне. Давайте яшчэ нейкія такія проста рэчы, типу бургернай, ну, типу і паесці, каб было. Так. Бургерная няхай будзе. Так. Напоі. Ну і вядома, без туалетаў. Мы ж зло. Не, ну ладно, добра. Мы зробім туалеты, просто яны будуць платныя. Так. Ось, будзе вам туалет. Не бясплатны. Так. Та-та-та-та-та-та. І мне яшчэ... О, цікава, гэта вось усё, што мы, типу, патраціліся. О, цікава. На даследаванне нешта да халеры грошай выходзіць. 400 ў месяц, не халеры вы. Трабавальныя якія. Трэба яшчэ паставіць мелкія штукі, типу... Як яны? Мітніцы. Ось такое. Все нормально. Там разбяруцца. Ну што, ёсць першая ахвяра. Я бачу людзей, якія ідуць. О, не, ўжо катаюцца, бачыце? Двое там сядзяць. Ну, цудоўна.
Ось цікаво, куди яны пойдуць. Яны зараз зноў уже ў колу стануць просто адразу же. Не? Адзін я бачу ідзе. Гэты чел літаральна толькі што выйшаў з яе і адразу пайшоў нанова. Літаральна, падаецца, мае сэнс рабіць так пачатак выхад і пачатак чаргі пачыналіся ў адным месцы. Прямо ў адным месцы. Яно, конечно, тут блізка, але можна было бы скараціць яму шлях, вось, напрыклад, чаргу зрабіць, ну, тыпу, нейк змейкай, вось, каб сюды выходзіла. Тады яны такія, мне прасцей пайсці яшчэ раз пракаціцца, чым ісці назад. Во, людзі катаюцца нармальна, ўсё весела. Мы нават у плюсе пакуль што. Дзіўным чынам нейкім. А, блин, я ўсё гэта, блин, паставіў, а не запусціў. А то як нашыя платныя туалеты будуць працаваць? Оп, усё пазапушчана. Цудоўна. Дарэчы, грошы з'явіліся, у нас з'явіўся вось роллер-коустер сталёвыя. Ужо не міні, а паўнавартасныя. Просто на яго не хопіць гэтага самага коштаў. Мне падаецца, ўсе грошы на яго сойдуць, калі я паспрабую такое пабудаваць. Давайте пакуль тады абыдземся мелкімі нейкімі, просто адпачынкамі. Так, вось гэта спіральная горка. Яна мала месца вельмі займае, і гэта тое, што патрэбна. О, вось такая. О, як цікава. Уваход і выхад паблізу. Вось так. А як можна тады пабудаваць шлях да яго? Вось так? Не, якая штука. Лухта нейкая атрымліваецца. Мне патрэбна тады падпорка? Не, а можна падпорку? Нешта паламаў. А як гэта тады працуе? Просто яно тыпу ўгару ідзе, але мне тады мясцовасць змяняць, альбо я бы хацеў просто як аснову там падпоркай зрабіць. Вітаю, Лепа, світанчкі. Ну, вось падпоркі я толькі тып магу абраць. Ты павінен зямлю змяняць, правильно? Мне патрэбна прям перарабіць тут. Так, это што? Это не тое. Земля, это... Не тое. Вось, я хотел бы реально змяніць землю, так. Ага, вось так это працуе. Окей. Вельмі дзіўна. І потым края можна. Божухна, якая ландшафтная тулза тут моцная. Я вось гэтага не чакаў. Яна літаральна, ну, прям вельмі падрабязная. Магу яшчэ яе ніжэй апусціць? Не, тады яна не састыкуецца. Божухна. Зусім не чакаў. Так, ладно, давайте-ка... яно на схіле нешта не можа адолець гэта. Не падыходзячы схіл. Ага, і там яно тады не спрацуе. Так, добра, мы полностью перарабляем гэтую зямлю тады тут. Вось гэты пад'ём, это вось усё цалкам патрэбна, альбо цалкам апускаць, альбо цалкам падымаць. Ты, у прынцыпе, можаш быць... Ось таким. Проберем шлях. Я просто зраблю больш рэзкім. Так, шлях это здесь прибираем. Я его цалкам опускаю. И подраўниваю. Блин, жесть якая. Бачите, якая это штука для траформинга? Абсолютно. Прям подрабязная. Чмуреть. Там дрэва прибрать. Во, вось так, мы можем выйсці на сцежку напрямую, так? Усё тады нахрен ідзе просто. Вось так. Вось так. Адзінае, што я не магу тут сцежку тады зрабіць, не атрымаецца. Так, ладно, давайте-ка...
Пум-пум-пум. Давайте тады вось так, яна просто наверх пойдзе. Якая дзіўная атрымаецца штука, але хрен. Это у нас будзе выхад. У нас будзе праход. Я тут выпадкова пабудаваў. І гэта у нас будзе калейка наша. Доўна. А у меню пабудовы сцежкі знізу нейкі пераключатель быў, не? Ну, нешта вось тыпу натыркаў, але яно ні халера нечакана. Яно прям кожны кавалачак можна наладжваць. У дэмцы новага Stronghold нешта падобнае з гэтымі ўваходамі доўга ламаў галаву, як тыя лесацы і вежы адну да адной прыстасоўваць. Угу. Так. Вось там, я бачу, нават першы кліент на гурце гэтай катаецца. Колькі каштуе? Бясплатнае? У сэнсе бясплатна. У нашым парку нічога не бясплатна, нават туалеты. Кола ты колькі каштуеш? 50. Ну, нормально. Добра, першыя кліенты па крыху людзей набіраецца, але мне падаецца, парк такі здаравенны, што яны проста заблукаюць у гэтым парку і не пайдуць туды, куды мне патрэбна. Нарэшце можам з такіх танных нейкіх прыкалдэсаў паставіць... спіральны лабірынт. Лабірынт можна будаваць кастомным дызайнам. А чмурэць падабаецца. Давайте. Ось такія зробім. Лабірынтик. Тут нельга пабудаваць. Дрэвы перашкаджаюць зноў клятыя. Ух, дрэвы. Во, вось так. Угу. Спіральнае гэта самае. Добра, падыдзе. Давайте ланцужок. Мы там усё пазносім, просто таму што яно... Да, блин. Не, гэта не то, што я ждаў. Пешка. Знесці. Ну, можна прыбраць яе? Камеру я не разгарнуў, так? Чысь усё няма такой тулзы. А вы паглядзіце тут камеру, можна было абарочваць увесь гэты час. А чмурэць. Так, вось гэта ланцужок, усё. Сюды выходзім. Ставім сцежкі назад, якія мы знеслі. Во, нормально. Ось так, і тут выхад будзе. Ось так. Усё. Можна запускаць яго. Ну, прыхожусь такая. Это уже новая локацыя. Ну, залежыць ад таго, што лічыць новай лакацыяй. Мы зараз у парку. То бок мы па сутнасці ў парку пачынаем... Гэта звычайны парк, абсалютна, ну, даволі здаравенны, і ў ім мы будуем наверх як бы ўжо атракцыёны. Вось такая лакацыя. Зараз я поўнасцю гуляюся з магчымасцямі гульні, з тым, як можна будаваць розныя штукі, то бок тут ёсць складаныя ёсць штукі, напрыклад, поўнасцю вось гэты я ўзяў не пресет, а адразу сам поўнасцю пабудаваў гэты ролер-коустер. Але ён максімальна просценькі, таму што, па-першае, абмежаваны ў грошах, па-другое, ён яшчэ і у мяне няма тэхналогіі на больш крутыя дарагія. Вось такая штука. А, блин, яно зламанае, мне патрэбны працаўнікі. У мяне зламанае коло. Увесь гэты час было. Один прыбіральшчык на ўвесь парк давайте. Нормально. Хопіць. Давайте один ахоўнік, няхай будзе. І одна панда. Панда, ідзі разбірайся. Ось, ремонтник запустил нарэшце коло по новой. Что у нас по грошах? Клиентов крыху прибываем, и на вот в плюсе идем по грошах. Так что, в принципе, неплохо. Не дзіўна гэта прыбіральшчык выглядае там. Бачце, што робіць? Дык-дык-дык-дык-дык. Ну, газончик у парадак прыводзіць. Вы паглядзіце на яго малайчыны які. Ну што, на кола жадаючых? Нешта малавата. На кола нешта папулярнасцю не карыстаецца. Так, колькасць гасцей расце, 125 ужо.
Так, выбрацца ў іх атрымліваецца. Ну, дзякуй Богу, хоць выбрацца могуць. Дарэчы, я магу закастамізировать нейкія машынкі гэтыя, так? Я магу. Вось. Угу. Я магу нават размалёўваць кожны, ну, гэта самае. Кожны вагончык, альбо магу нават кожную ну, не тележку, а вагонетку гэту размаляваць по свайму жаданню. Вось. І колеры нават самого трека. Вау. Вось так, напрыклад, зрабіць нейкую шалёную абсолютную камбінацыю. Во, ачмурыць, конечно. Сядзі ты мадыфікуй сабе, размалёўвай, як падабаецца. О, дарэчы, тут нават прямо пісана, як выглядае паездка гэта. Да, у меня нават ёсць трэкі, тут, ну, типу, статыстыка. Цікава. З перабіральшчыка таксама браць кошт. Так. Ён нам плаціць за тое, каб працаваць тут. А ты, чел, што з табой не так? Яму вельмі млосна, просто прям не можа. Некаторыя госці згубіліся альбо захраслі. Ну, вядома, там же гэта самае ёсць. Лабірынт. А што вы чакалі? Я згубіўся. Дзе вы згубіліся? Ім патрэбна, усё, зразумеў, мне патрэбна тэхналогія мапы, прадаваць мапы ў парке. Яны рэальна блукаюць проста. Так, з'явілася хаця бы такая штука, не? Не, няма, мы не можам прадаваць мапы ў парку. У нас людзі заблукалі, не могуць выбрацца. І мы будзем прадаваць ім мапы, каб яны маглі выбрацца з парку. Як вам? Дарэчы, што, туалет не дапамагае? Чаму там людзям лосна? Трэба, можа, туалет паставіць вось тут на выхадзе. Можа, мне занадта млосна і гэты атрымаўся. Атракцыён. Так, кошт туалетаў. Абавязковыя дарагія туалеты. О, бачыце? Ідзе павольненька, вось гэтаму трошки... Вось гэтаму прям млосна. Ты ў туалет пойдзеш? Не пойдзе. А як ён гэта выпраўляе? Трываласць да млоснасці нізкая, но я бачу. Але вельмі шчаслівая. О не, у нас роллер-коустер зламаўся. Глядзіце, вось эта млоснасць сыходзіць. Ім становіцца лепей. Усё, зразумеў, то бок ім па сутнасці, так, яны накаталіся, ім становіцца млосна. А на што ім выбірацца? Ну, вось. Не, дык ім патрэбна выбірацца з парку для таго, каб выйсці, зарабіць грошай, каб прыйсці зноў. Разумееш? Для гэтага патрэбна. Дзе мой ремонтнік? У мяне быў ремонтнік. Дзе ён? Дзе яго носіць? Вось ён ужо ідзе ремонтаваць. Бачыце, маленькі тупая. Ён тупая, мне падаецца, ён таксама заблукаў. Бачыце, дзе ён? Вось ён тут, ідзе, я зараз за ім сачу. Але тое, што ім патрэбна ремонтаваць, вось тут. Мне падаецца, ён проста згубіўся. І не ведае, як дабрацца. Няхай застаецца ў парку жыць і працаваць. Вось як я бясплатных прыбіральшчыкаў магу атрымліваць. Блін, добрая ідэя. Музычка спынілася. О, дарэчы, трэба шалёна, каб шалёную музычку было чуйна з каруселі. Дзе яна там? Дзе каруселька? Вось яна. Так, каруселька. Там дрэва перашкаджае. Зноў клятыя гэтыя дрэвы. Оп, вось так. Блін.
Не. Можна знести його? Так. Там хутчэй за ўсё зямля перашкаджае. Вось это невялічкі краешак зямлі, яно падымае ўсю канструкцыю вышэй. Мне патрэбна змяніць лакацыю. Оп. Вось так. Вось так. І вось так. Пофіг, што разрывам такім. Так. І зараз дадаю карусельку, а то що ми без карусельки сядем? Во. Уваход і выхад. Так, на ўваходзе патрэбна сабе зрабіць месца, каб яны стаялі ў чарзе. Таму што чарга гэта просто основа. Блін. Шлях разбурым. І гэтае дрэва прыбяром. Ось так вось шлях яшчэ разбуру, вось тут. Яна не адразу разумее, вось так, атрымалася ўсё. І зараз вернем сцежкі назад. Ой, блін, зламаў. Вы же капста. Не. Зараз усё знову разбураць, так? Не, ўсё зразумела, яно зразумела. Вось. Цудоўна. Можна запускаць. Во, пайшло. А, я забыл выход. Усё, каруселька ёсць. Дзе мой там ремонтнік? Ремонтнік так і не адрамантаваў гэтую хрень. Во, я намаль прыйшоў, вось он, ідзе, на падыходзе. Механік нарэшце. А выхаду не будзе. Мне цудоўная атракцыёна, і ўсе заходзяць, і ніхто ніколі не выходзіць. Нарэчы, па грошах у нас так-то даволі сумненька. Пакуль не працуе ролер-коустер, мы прям вельмі ў мінус уляцелі. Наш працаўнік вось он толькі прытупаў, каб адрамантаваць яго. Таму што сам заблукаў у нашым жа парку. Вось, адправіўся. Што там робіш? Пракрастиніруе. Ну куды ён там прытупаў? А, увесь гэты час, каб вы разумелі, два чалавекі захраслі на ролер-коустере, і яны проста сядзелі і чакалі, пакуль прыйдзе механік і штосьці зробіць. О, бачыце? Во, адзін з... Толькі што навіна. Адзін, вось, госць 249 заблукаў і не можа знайсці выхад з парку. Мужик, ты жартуеш? Тэрытарыйна каля выхада. Арыентуйся на мороженую. Морозіва будзе. Там набудзеш, там і выхад паблізу. Все лагічна. Морозіва раўно выхад. О, хтосьці паскардзіўся, што аплата на ўваход занадта нізкая. $25. Ну, грошы за пражыванне. А то ж, што гэта? Паміж гэтым іншым яно каштуе тэрыторыя парку? Вы што думалі? Гэта кабзда якія кошты? Што яны бясплатна тут заходзяць? Бясплатна за $10. Зараз за 25 будуць заходзіць. Трэба ж неяк морозіва гэта адбіваць. Нарэчы, гасцей усё яшчэ малавата. Нават на вось гэтыя 4 атракцыёны умоўныя гасцей малавата прям. Просто за памера парку яны блукаюць абы-дзе і губляюцца. Конечно, можа круто, што ім ёсць дзе пахадзіць, я не ўпэўненая. Але наконт таго, дзе пахадзіць... А, я выбачаюся, яшчэ ж ёсць лабірынт. Колькі каштуе лабірынт? Бясплатны? У сэнсе бясплатны. Ну-ка, давайте хаця бы $1 за ўваход у лабірынт. Дзе яшчэ яны могуць заблукаць без мапы? Яны могуць заблукаць без мапы бясплатна, альбо яны могуць заблукаць у лабірынце, але платна. Скардзіцца на нізкі кошт? Не, гэта дакладна не беларускі парк. Не, ну тыпу, сам факт таго, што хтосьці можа паскардзіцца на нізкі кошт, я не ведаю прям. Аплата за ўваход нешта нізкавата.
Вось, зноў госці дзесьці заблукалі. Вось, 13 гасцей заблукала. Мне падаецца, гэта самая папулярная. Вось, я жадаю пайсці дадому, 33 чалавекі. Я згубіўся, 13 чалавек. Я жадаю злезці з кола, яшчэ 6 чалавек. Ну, хаця бы не галодныя. Так. Вось наконт згубіўшыся, мне патрэбна пачаць прадаваць мапы, але у мяне няма такой тэхналогіі. Мне патрэбна час. Я там даволі шмат на даследаванні аддаю. По 400, так? Так. Блин, мне падаецца, тут реально да халеры гэтых самых тэхналогій, таму што вось зараз дызайн для крамы. Для стойкі ў краме. Ну, мы б не падвышалі плату за ўваход, але ж людзі просяць. Ну, вось так, так. Не, тупо, людзі могуць скардзіцца на нізкі кошт, але ў сэнсе таго, што, блин, зрабіце кошт не там, а вось у іншым месцы. Так, ну, тыпу, памяняеце месца, дзе прыймаецца вось гэты кошт. Ну, у сэнсе, што, тыпу, напрыклад, зрабіце, калі ў парку казаць, падыміце кошт за ўваход, але зрабіце атракцыён танней. Але, ну, гэта будзе прасцей, ну, такім чынам. Але, звычайна, тыя, хто гэта чуюць, яны такія, тыпу, падвысьце кошт. Яны такія, ну, праўда, просто падвысім кошт. Мы не будзем слухаць увогуле другой паловы гэтага сэнсу, што паднісьце кошты ў іншым месцы і размяркуйце гэтую цану, потому што яна не вельмі ўдалая. Альбо наадварот, тыпу, нешта занадта, ну, альбо скардзіцца могуць у сэнсе таго, што, тыпу, атракцыёны дарагія. Не, трэба паднісці кошт. Вось, альбо наадварот, тыпу, уваход дарагі. Ну, карацей, вы зразумелі асноўную ідэю, што, тыпу, людзі звычайна скардзяцца трошкі пра іншае. Типа, можна казаць, я ў іншым месцы буду плаціць, а не за гэта вось. У нас яшчэ няма такой тэхналогіі, мы самі не ведаем, як адсюль выйсці. Так. Мы мапу яшчэ не намалявалі, нам патрэбна даследаваць свой парк, каб даведацца, як адсюль выбрацца. Той чел, які малюе мапы, заблукаў у гэтым парку. Таму мы так доўга чакаем гэтай тэхналогіі. Я так разумею, я не магу ўплываць на тое, што даследуецца наступнае. Інфармацыйны кіоск. Хутка будзе. Я думаю, я магу... ну зараз грошай проста мало. Калі атрымалася б накапіць грошай, можна было бы іншы роллер-коустер яшчэ пабудаваць, нейкі больш крутыя. Тыпу, ну просто реально патрабуецца тэхналогіі час. І у нас, на жаль, дарэчы, трэба захоўвацца, таму што кабзда. Evergreen Gardens, вось няхай. Таму што у нас ужо вылетала і ў выніку прадзяўбаўся ўвесь прагрэс, мы б ужо пабудавалі бы роллер-коустер. Гадзіна геймплея проста ўляцела нікуды. Пачакайце-ка, гэта мумлосна, так? Ён галодны, ў сэнсе ты галодны. Я же там далёка, давайте ежу паставім іншых. Людзі блукаюць у нашым парку і галадаюць. Інфармацыйны кіоск з'явіўся. Давайте каля ў самага ўваходу дзесьці, каб яны не маглі яго прапусціць. Вось тут. Адкрыць. Усё, інфармацыйны кіоск. І ведаеце што? Цана за мапы будзе шалёнай. Вось так. Жадаеце мапу і ведаеце, як адсюль выбрацца, калі ласка. Зараз яшчэ стойкі з ежай паставім. Людзі галадаюць. Дзесь, дарэчы, вось тут можна. Таму што людзі міма праходзяць. Паставлю яшчэ скамеечкі. Урны. Вось тут кайфово будзе пасядзець. Прыгожае месца. Тут у нас будзе стойка з марозівам. Оп. Ну, все нормально.
Можна у пачатку парку паставіць кіоск з таннай мапай, а ў самых пердзях з дарагой, каб хай плоціць двойчы, калі ў пачатку пашкадавалі. О, дакладна, гэта максімальна злосна, мне падабаецца. Я вярну цану і зраблю яе, ну, якая яна была ў пачатку. Так. І вось у самых пердзях зараз абіраем. А вось тут вось людзі блукаюць больш за ўсё. Каля лабірынта блукаюць. І вось у тых пердзях можна яшчэ паставіць. Вось тут крацей будуць кіоскі з дарагімі мапамі. І оп. Рынак. О. І тут у нас будзе ўжо каштаваць да халеры. 3 даляры. Само зло. Ну что, человек, жадаешь выбраться? А яны падыходзяць такія нешта не ўпэўнены з такімі коштамі. Так, і вось тут яшчэ одно можна паставіць. Якраз каля лабірынту гэта самае месца. Вы жадалі выбрацца з гэтага парку? Вам прыйдзецца заплаціць. Вы трапілі ў пастку. Давайте тут этот сад побурать, бурыть не будем, а вось сбоку поставим. Оп. Все нормально. Так. Кайф. Мапа коштует 10 центов, мы продаем за 2,5 доллара. Невеличкая наценка. Ну, цудоўненькая ідзе. Она вот у плюсе. Это раннербіт. Бін, вибачаюся. Глядзіце. Ідэальна. Яны прыходзяць, трапляюць у пастку гэтага парку і не могуць выбрацца. Што людзі кажуць? Што людзі кажуць? Агулам, людзі, асноўная маса людзей думае аб тым, як бы дадому вярнуцца. 18 чалавек думае, што яны згубіліся, і яны не маюць рацыі. Яны проста павінна быць мапы. Пажадана дзесьці ў глыбіні. Галоўных даволі шмат. Дзе вы у якой лакацыі? Ага, раскіданыя па парку, і звычайна гэта прям вельмі далёка. То бок, ну так, яны проста ў розных частках парку. Там, дзе у нас реально далёка да якой-небудзь стойкі з ежай. Так, роллер-коустер. Не, ён спыніўся. Дзе мой механік? А вот механік заблукаў дзесьці, так? А, не, механік поблізу, мне пашчасціла. Дарэчы, што там у нас з прыбіральшчыкамі? Один чалавек на ўвесь парк. Оп. Яшчэ парачку. Оп. Хай купляе мапу, ну. Няхай гэты механік купляе мапу, каб прыйсці на працу, правильно, своечасова. А, яшчэ, ведаеце, увесці штрафы за тое, што спазняешся на працу. Як я? Давайте вось тут у гэтай частцы дзесьці ежу паставім, таму што яны нешта галадаюць. А, тут яшчэ можна пабудаваць. Не. Не. Вось так. Кайфова. І тут таксама заломім цену. А то што яны думаюць? Просто так у парк прыйшлі? Гэта барацьба за выжыванне. Так, ты. І... хот-догі няхай будуць. І неблага было бы сметніцу яшчэ паставіць, каб ім было куды ўсё смецце скідваць. Не тое. Так. Сметніца. Так, добранька. Цудоўна. Нешта малавата ўсё яшчэ людзей. У нас рейтинг неяк хоць і плюс-мінус высокі, але колькасць людзей малаватая для такога парку па памерах. Я разумею, конечно, што мне атракцыёнаў малавата. Але і атракцыёны-то не загружаны дастаткова. Вежа для назіранняў, Observation Tower.
Во, глядзіце, якія роликоустеры з'явіліся. Блин, я хацеў бы, але мне просто грошай не хопіць на такі. Ён каштуе у 3 разы даражэй, чым тое, што я пабудаваў, а я малюся грошы на бегучы аддаў. А што за вежа? Это модифікацыя нейкая, ці што? А, вось. Цікава. Воу. Якая цікавая штука. Ну давайте вось тут побудую, я не ведаю. Тільки мені потрібно вирівняти по поверхню і все. Так. Так, опустим все. Тут просто буде вежа для назирання, наверное, висока. Уперед їх її поставить. Добре. Зараз буде зроблено. Ось тут, до речі. Тут ідеальне місце для вежі. Для гэтага патрэбна вось якога-то знесці лес. Оп. Так. Ёсць. Упс. Занадто. Угу. Ось так виглядає нормально. Ставимо вежу. Угу. Ось. Что ты такое? Добре. Ага, я зрозумів. Вище і вище можна. А як високо цього можна побудувати? Занадто високо. І гэта вось вершыня, так? Альбо можна... Дзіўна, быццам бы няма абмежаванняў. Ну ладно. Давайте будзе уваход вось тут. І выхад вось тут. Зараз мне патрэбна пабудаваць шлях, які будзе ісці. Нешта кароткі. Давайте вось. Я зраблю вось такі шлях. Блин. То, что я ожидаю. Вось так. Пум. Открываем. Во, глядите, какая прыгажосць. А, я зразумеў, яна падымаецца ў гэтым сэнсе, то бок вы залазіце гэтай вежа, у вас будзе капсула, якой вы падымаецеся. І паставіць упердзях, каб бачылі, як далёка да выхаду ісці. Ідэальна. І каб яны адтуль бачылі, што выйсці можна. Просто... Ой, прям тут прадаюцца мапы. Ідэальна, то бок яны пабачаць, наколькі дрэнна ім прыйдзецца, як далёка ім прыйдзецца тупаць. Давайте яшчэ музычку паставім хоррорную. Вось. А чаму дрэнна? Намінавалі наш парк. На што? Дзе? Дзе хто паглядзець? Так, это не то. Во. Номинация. Самый чистый парк. А чему рано? Во. Мы хоррорная музыка. И они поднимаются под ее. Идеально. Мы так высоко поднимаемся, что у вынику музычка нават затихла. Такие поднялись и такие, божухна, божухна. Як нам вернуться? И потом я резко падаю вниз. До речі, гэтага нічога не ўключана. Я тут поставіў рознага, але яно нічога не працуе. О, я забыўся, туалет яшчэ было патрэбна паставіць.
то нешта такое сабе. Вось туалет. Вядома, з коштамі ачмурэннымі, таму што інакш вы не дабяжыце просто. А што вы думалі? Зорку направілі, што замалася? Падаецца так. Зорка далі рады. Тудру-то-то, тудру-то-то. Мне падабаецца такая горная музыка. На вежа, якая просто для обзору. Ну, такі мимо просто проходит, такие, блин, ну, хоть куды-небудь зайсці-то. Пайшоў другі раунд. Ідэальнае месца. Мне падабаецца. Добра. До речі, у нас нормально так набирається людей уже на нашому роллер-коустері. А які налады стоять? Повна загрузка, так? Добре. Даунтайм вельми частый. Мало людей. Реально, для гэтага парка у нас мало людей. Так, новый аттракцион заявился. Ставим як мага больше разных аттракционов, потому что мне падаецца інакш яны не будут счастливы просто. Чейрлифт. А почекайте, где он? О, якая штука. Можа нам варта пабудаваць реально гэтую лінію, якая дазволіць катацца по парку, типу, каб хутка падарожнічаць. Але ж гэта спростим задачу, тады наша ідэя з мапамі праваліцца. Во, дарэчы. Профіт $18 у гэтай. У гэтай профіт. Минус 5. Штосьці не так. Штосьці я не прадумаў у сваім плане. Ну давайте тады добра падзнізім кошт, а то они, наверное, не набываюць. Мы ў мінус ідзем па ім. Это інфармацыйны кіоск. Но пока што ніводны не прадаў. А чаму колькі у тебя кошты стаяць? 2,5. Танныя кошты. Надо блізка стаіць. Яны што не пачулі адчай, і таму яны не гатовыя плаціць просто любыя грошы за гэта. Во, гэта неяк у 0 ідзе. Ён нічога не зрабіў. Блин. Меркаванне людзей наконт яе. Нічога людзі пра яе не думаюць. Во, людзі, я жадаю пайсці дадому. Не. Не ў гэтым парку. Чаму так мало? Ну реально, я просто у іншых парках было такое, што людзей просто да халеры, яны просто не садзіліся на ўсё. А тут неяк быццам бы... Ну, можа, реально мало просто розных приколдесаў. Хаця з іншага боку я уже поставіў больш, чым было раней. Давайте вось гэтую штуку яшчэ. Яе куды-небудзь ляснуць. Ось сюды. Так. І зробім стежку. Так. Чарга. Може навіть ось так було потрібно було б зробити і... Блін. Гуні трошки складано з гэтым, з такими моментами. Ну да ладно, нормально, подойдет. Запускаем. И выход. Значыцца, трэба зрабіць гэтую лінію яшчэ дражэй, каб на такія не, я лепш пешу пройдуся. Дык лінія-то на абслугоўванне грошай каштуе, як бы у чым наш бізнес-план. Я ведаю, я прыдумаў. Гэтая лінія павінна ісці толькі ў адзін бок. Яна павінна ехаць ісці ад самага пачатку парку у самы яго канец
І выбару па-іншаму няма, то бок гэта шлях у адзін канец. Ты адпраўляешся, садзішся на яе і думаеш такі, і зрабіць яе бясплатнай. Ведаеце, каб яна была бясплатнай. Проста яны едуць туды, прыязджаюць у іншы бок парку і такі, халера, як адсюль выбрацца. Колькі каштуе апошні атракцыён? Вось гэта, які паставіў, бясплатна? Нешта яны занадта агрэсіўна на яго пайшлі. Не, давайте ўсяго. $1,5 хаця бы. А чаму рэлі, блін, бясплатныя атракцыёны ставіць? Надта агрэсіўна адзін чалавек. Ну, у маім парку гэта агрэсіўна. Нешта мне Фрейд дадзёбалася да Люцика зараз назіраю. Разборки катины. Нормально, мы, до речі, у плюсе. Зрабіць самае злакапіталістычны парк атракцыёнаў? Ну так, як і любы парк атракцыёнаў. У гэтым жа і сэнс. Зараз паднакопім грошкі, да рэчы, даволі так падымаемся ўжо. Я не ведаю чаму, а хаця паказваю нізкі профіт. Колькі 10 статыстыку нейкую паглядзець. Да рэчы, есть у нас што-небудзь закрытае? О, інфармацыйны кіоск. А, гэты кіоск нічога не зарабляе, таму што ён закрыты. Лайчаныя які. Статус. Вось мало людзей у гэтых самых у сцежках. О, сцежках, боже, чаму сцежка? У чаргах. Нешта мало людзей рэальна збіраецца, каб пакатацца. У нас не запоўненыя атракцыёны. Колькі будзе каштаваць Супер 8 праз увесь парк? Я думаю, дорага. Я не дазволю. Ну, тыпу, вось гэтая штука, якую я зараз пабудаваў, вось гэтая камбінацыя, яна каштавала мне 6000. І гэта, ну, больш, чым у мяне зараз ёсць. То бок праз увесь парк, я думаю, у 2-3 разы даражэй. І гэта на танных лініях. Калі дарагі рабіць, то там прям яшчэ даражэй пойдзе. О, гось згубіўся. Знаете, ты згубіўся, ты каля выхаду. Чаму рэў? Мапу трэба было просто набыць. Лох. Так, у меня нейкія там дызайны новыя паз'яўляліся. Ладно. О, там нешта пра краму было, по-моему. Да рэчы. Ніякіх крам не з'явілася, не? Не з'явілася. Што з тэхналогіямі? Нешта новае даследуюць, і мы не ведаем, што дакладна. Окей. Ладно, нешта. Да рэчы, пераканацца, што бургеры не хаця б бясплатна не аддаем. Нормально, не, ўсё пакрыху прыносіць грошы. Да рэчы, мапы карыстаюцца на ўваходзе, карыстаюцца папулярнасцю. Просто прям нормально так. Твой персонаж, скардзішся, адразу ўсё знаходзіцца. Так, правда, правда. Блин, яно, карацей, калі мапы занадта дорага прадаеш, яны нешта не купляюць іх. Дурныя. А потым скардзяцца, што не могуць выхаду знайсці. Ну, вось. Хто ў гэтым вінны? Да рэчы, як гэты атракцыён карыстаецца папулярнасцю. Нормальная папулярнасць такая. А, ён бесплатны, божухна. Ачмурелі. З'яўбалі, блин, кожны раз. Я такі, о, гэтая штука карыстаецца папулярнасцю, а потом вызначаецца, што просто таму што яна бесплатная. Людзі такі, о, халява, цудоўна. Хоць штосьці бясплатна ў гэтым парку.
Лодачкі можна пабудаваць. Дакладна, дакладна. Вось, дарэчы, гэта можа быць самым танным спосабам нам зарабіць грошай. Тут ёсць розныя горкі, але мы зробім звычайнае, типу, наняць лодачкі. Яно павінна нам ну, прям танненька быць. І што такое? Ой, не, давайте свой дизайн нейкі пабудуем. Опс, зламалася тут штука. О, качки розныя. Прыгажусь. Так, давайте-ка мы вось тут. Як гэта працуе? Мне павінна на вадзе быць, альбо дзе? Толькі на вадзе можна будаваць, добра. Ну, прыбірайся. Во. Зразумеў. Так, пачакайце, у іншы бок. Вось так. Так. А, пачакайце-ка, гэта нейкая лухта. А, гэта прям, типу, зразумеў, гэта маршрут на лодачках. Зразумеў, ну ладно, ну, я думаў, што цікавей будзе. Што спешл? Станцыя, ну такое. Просто я думаў, што можна ім, типу, даць гэтыя... Уваход і выхад. Зараз усё гэта панаробім. Это мы зрабілі, так, правильно? Альбо яно можна выпусціць, типу, куды пажадаюць. Ладно, добра, зараз разберемся. Так. Стежка. Добра, мне основу нейкую патрэбна нейкую там зрабіць. Давайте. Оп. Вось так. Гэту наадварот опусцім. Зробім вось так. І нармальна, ў прынцыпе, вось так тут сцежанькі будуць. Это вообще правядзе глыбей гэтай тэрыторыі. Так. І вось тут пачынаецца чарга у тае месца. Так. Оп, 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 оп. Прыйшлі. І тут на выхад. Запусціць? О, можна. Чакайце-ка. Мадыфікаваць. Так. Просто гэта, можа быць, можна было бы іх просто прыбраць, і яны бы тады самі, ну, ездзілі дзе пажадаюць. Я вось такое хацеў бы. Типу, вось у вас прычал, вось у вас лодачкі, катайцеся. О, вось так прыкладна. Паглядзім, гэта спрацуе ці не спрацуе. Яны бачаць кошты ў кіоскі і у пердзях і вырашаюць лепш пайсці купіць у тым, што ля ўваходу. Так, так. Мегалодон трэба. Я не думаю, што я магу набываць жывёлак у парк, хаця я не ўпэўнены. Вось. Я думаў, што таксама думаў, што проста лодачкі, але зараз паглядзім, вось яны зараз ідуць, і яны, можа быць, вырашаць, што проста выплыць і паплаваць паміж канчык, вось гэта ўсё. О, вось ён ідзе? Не перадумаў. Наступны ідзе. О, яго мапа ёсць. Бачыце, які шэйх? А што ён патраціўся? Ось, патраціў $3 на сувеніры. Я ўпэўнены, што гэта была кошт мапы. Во, цудоўна. Гэта чэл, які... Я ўжо набыў мапу парка, і я згубіўся. Апошнія думкі. Мо правядзе яшчэ сцежку. А, дакладна, дакладна. Тут можна скараціць маршрут. Зараз сцежка. Ось такая. Там дрэва? Сур'ёзна? Блин, яшчэ не той колер неправільны падабраў. Сенс там дрэва? Там няма дрэва. Неправда. Няма там дрэва. А, не, там ёсць дрэва. Ладно. А дзе ратавальнікі? Якія ратавальнікі? Навошта яны? У гэтым парку ратавальнікі?
Это ж это самый жорсткий парк, ви що думали? За гроші, ну так. Ти, каб би подманити рятувальники, ти повинен розмахувати своїм гаманцом. Во, до речі, перший клієнт. А що, він, типу... Ага, покуль дощ, и они не ждают на лодочках плавать. Блин, обломалася. И он чекає, покуль скончиться дощ. Продавальники не потрібні, коли не будуть притримлюватися правил безпеки. Вось, бачите? Бачите? Абсолютно железна логіка. Во, вось, до речі, бачите, чел з парасоном, так? Видите, що зараз саме час подвисить кошт на парасони? Не, ладно, я не так там до холєри коштують. Назирайте, як вони виходять, набувають собі. Бачите, грошики у бюджет як полетели, а? У людей парасонов не було. А хто не буде притримуватися правил безпеки з того штраф. Так. Чудовно, бачите, як грошики дінькають, а? А хто не ждає, то і нехай мокне. До речі, у нас по криху расце колькасць грошай, можа быць, варта задумацца наконт будаўніцтва нейкай лініі прям дастаўкі праз парк. Пакуль ён хадзіў па парку, пабудавалі лодачкі, таму яны на той мапе, што я набыў, не пазначаюцца. Вось ён згубіўся. Вось, дарэчы, ён усё яшчэ стаіць. Мне падаецца, патрэбна ім усё ж такі даваць лінію. Ну, типу, літаральна будаваць лінію, па якой яны будуць плаваць. Таму што нешта не адпраўляецца. Давайте я паспрабую хаця бы крыху яе, там, типу, частку яе пабудаваць, паглядзім, што атрымаецца. Вось так. Открываем. Паглядзім. Можа быць, яны проста могуць выплыць, калі рэйкі ёсць. Можа быць, я не ведаю. Есть толькі один варыянт праверыць. Там у нас кола зламалася, спадзяюся, наш один механік на ўвесь парк знойдзе гэтае кола. Таму што мапы я яму не... У яго ў стандартным наборы мапы няма. Яму прыйдзецца шукаць самастойны шлях туды. А качачкі нашыя шчаслівыя? А гэта можна неяк праверыць? Ну давай. Качачка. О, яна гук выдае. Вау. Почекайте, у меня есть шмат ликая на трековании. Дякую Богу, не зламав гульню, давайте заховаємося, то я зараз зрозумів, я ризикованим зараз був. Их не кормят хлебушком? Я не ведаю, продається? Ні. Хлеб мы не продаем, мы только морозиво продаем. И бургеры. Есть верагоднасць газіроўкі, але гэта таксама не ўпэўнены. Хто патоне, той больш купацца не будзе. Вось дакладна, ну тыпу, яны, гэта самае, з патануўшых штраф. Калі вы збіраецеся тануць у гэтым парку, вас яшчэ і штрафуюць. Я кажу, ратавальніка выключна гаманцоў вы можете падазваць. Вы можете размахваць сваёй крэдытнай карткай і пашпартам, каб яны ведалі адразу, каму штраф выпісваць. У бургерах булка, забраніць бургеры. Так, людзі губляюцца ў парку. Хто-небудзь, блин, зноў дождж пачаўся, я толькі зараз зразумеў. Яны не будуць катацца. Я просто жадаю пабачыць лодачкі, як хтосьці імі карыстаецца. Блин, зноў нешта зламалася. У механіка шмат праца. Ну что, кто-нибудь отправляется? Не, вось ты, может быть. Вельмі чисты парк, цудоўна. Ходзяць такія, блин, які чисты парк, які чисты парк. А кто-нибудь кататься збіраецца где-нибудь?
Ну так, яны сюды не збіраюцца, яно і тут катацца не жадаюць. І тут катацца не жадаюць, таму што гэта самае, надвор'е не тое. Думкі людзей наконт. А, я не збіраюся падчас дажджу. Окей. Окей. Ну хоць хто-небудзь прыйдзеце, мне патрэбна на лодачкі паглядзець. О, пайшлі ў чаргу. Вы глядзіце, людзі ў чаргу пайшлі. Так, яны падышлі і селі. Вы паглядзіце, а? Працуе. Вось яны выплываюць, так? І паплылі па сваіх справах. Што вы тут думаеце? Цікава, а што калі я яшчэ адну станцыю паставлю? Яны змогуць самі даплываць? О, яшчэ злосны план, карацей. Глядзіце, вы можете прыпаркаваць, ну, вы, карацей, можете наняць лодку, каб прыплыць у іншае месца, каб прыпаркавацца, але вам будзе даражэй, карацей, паркаваць яе тут там жа, дзе вы пачыналі свой шлях. Типу, калі жадаеце, вы адпраўляецеся ў іншае месца парку, і там вам дакладна спатрэбіцца мапа. Яны не могуць з вышыні кола агледзець паркі, такім чынам зарыентавацца, куды ісці. На гэтай разлік, толькі за кола плаціць прыйдзецца. І кола зламалася, наколькі я апошні раз яго правяраў. Вось, не, добра, адрамантавалі. Колькі за кола? 50 центаў, малавата. Даляр. Можа, таксама патрэбна рэйкі для павяртання? Халера яго ведае, але ж ідэальна. Не, тады ўсё добра. Няхай не вяртаюцца, няхай. Але з іншага боку так яны тут плаваюць абы-дзе. Паглядзім зараз за імі паназіраем. А можна госцяў на востраве замкнуць? Я магу, тэарэтычна, я магу прыбраць вось гэтую сцежку вось тут, і яны не змогуць выйсці. Ніхто не зможа выйсці. Я магу прямо каля ўвахода зрабіць абсалютна закрытую пляцоўку. І ўсе здаюцца ў парку назаўсёды. Most disappointing park award. Хто чмурыў, каму рукі адраваць? А, маленькую выспачку? Я не ведаю. Я думаю, что... Я думаю, что мы можем тэарэтычна пабудаваць нейкую, тыпу, як ваганетку, якая катаецца, і тут будзе станцыя выхаду. Але не будзе месца для заходу. Я придумал, усё. У нас яшчэ час ёсць. Блин, чат, у нас часу не той каб шмат. Але, магчымы варыянт, я зараз... Тык. Апошнія грошы, так? Вось гэтую, напрыклад. Яна можа быць танненькай быць. Ага, яна, тыпу, пакатацца. Але мне патрэбны кастомны дызайн. Блин, месца мала. Так, там дрэва перашкаджаем. І тут мы будуем ужо рэйкі. Паварот на 90. Далей па прамой. Нам наверх падымацца не патрэбна. Блин, там станцыя, месца для станцыі маленькая. Трэба будзе дабудаваць, можа быць, станцыю. Так, special station platform. Блин, так. Земля. Блин, я спрабую зараз гэта хутенька зрабіць, бо мне супер цікава, але час няма. Так, дрэвы прыбраць, яны будуць перашкаджаць. Так. Вось, можна будаваць зараз. Давайте выспу просто ніжэй зробім. Так. Ось так. І ўсё. Пакідаем, так. Робім уваход. Вось тут. Робім выхад вось тут. Так. Робім тут. Одну вось такую штуку.
І тут на уваход робім сцежку, каб яны маглі зайсці, так? І запускаем усю гэтую сістэму. Непабудаваны выхад. Добра, добра, добра. Робім выхад. Блін. А я магу рабіць мост? Так, давайте-ка разгорнем. Просто вот это выход. Так. Ее план. Есть план, есть план, есть план, есть план. Глядите, карацей. Ось так. Я зраблю так, что один выход, и когда выходишь, ты опинаешься на выспе у любом выпадку, и ты не можешь выйти. Так. Можа не спрацуе. Мне падаецца, што я недооцениваю просто гульню. Давайте, просто прибирайтесь. Просто не перешкодяйте. Давай, ось. Ось так ось. І тады ён усё роўна адпраўляецца на выспу. Бачыце? Які план. Так. Блин. Это треба прибрать. Оп. Ось так. Готово. Так, ну, технічна гэта ўсё яшчэ выспа, так? Правильно? Запускаем. Уваход там не пабудаваны. Блин, храм. Я храм могу зараз зламаць выпадкова, зараз калі уваход побудую. Ну, давайте побудуем. Так, ты... уваход, entrance. Ось так зробимо. Ось так. Ну что, можно запускать? Блин, кола... Ён не скончанае кола. Халера, не атрымліваецца. Будзе... Трэба поўнасцю скончыць кола, каб яно поўнасцю замкнулася, так? Тэарэтычна я магу гэта зрабіць. Але ў мяне часу прям няма. Так, давайте, спробуй, яшчэ працягваю. Так, так. Так. Робім шлях наперад. Блин, не то я зламаў толькі. Блин. Не бачу ні халеры. Так. Рейка? Не. Вось, рейка пайшла. Кусты перашкаджаюць. Ну, де там яшчэ? Якія перашкаджаюць? Так. Вот он налево, ось так. Крыху по прямой. І сцежку, так, можна перебудувати виспачку крыху і сцежку колу вакол храма, хай пакланяюцца. Трэба спачатку пабудаваць рэйку, на якая можа іх замкнуць. Вось такая штука. І з дарамі. Хто без дароў, штраф. Зараз. Пачакайце, я паспрабую хаця бы паспрабаваць ідэю гэта, а то мне падаецца, нешта мне падказвае. Но можа ні халера не атрымацца. Я ж ніжэй не рабіў, яно ўсё на адным узроўні. Чаму я не працую? Блин, ну быццам бы ніжэй атрымалася. Там, ну все, зразумеў, там куст перашкаджае. Вось гэта, бачыце, там мікракуст, а вось ён перашкаджае. Вось так, во. Придется вось так рабіць, усё ж таки. Дрэвы раз. Вось так. Толькі гэта, падаецца,
шлях вось гэту дорожку падыход яна ламаецца. Блин. Мы-то замкнулі. Ёсць праблемка, бачыце, вось гэтая. Трэба неяк зрабіць так, каб яны маглі зайсці. Альбо уваход просто з іншага боку пабудаваць. Усё, я знайшоў выхад. Так, я ведаю, што я зраблю. Вось гэтую штуку я зламаю. Будаўніцтва. І вось гэтую хрень, гэты выхад, я яго... Блин. Не-не-не-не. Ты, выход. Entrance. Модифікаваць. А можна яго прыбраць? Пабудаваць іншы ўваход. Во. Ага, усё, ён сам аўтаматычна перасоўваецца. Цудоўна. Так. Мне патрэбна параўняць трошкі зямлёю гэтую частку зямлі, таму што інакш я просто не адолею там свой план ажыццявіць. Оп. Вось гэтую штуку яшчэ апусціць, таму што мне спатрэбіцца ж месца, куды яны будуць заходзіць, і не проста ўваход, а там, каб яны ў сцежцы маглі пастаяць. Я спадзяюся, ну, я думаю, што яно патрэбна абавязкова. Я, дарэчы, не ўпэўнены. Вось так. І там сцежку ў абход. Не, я не бачу. Вось яна. Вось. Ёсць? Запускаем. Усё, працуе. Глядзіце, вы глядзіце, працуе. Яна нават шмат месца не патрабавала, можна было менш платформу зрабіць. Па ідэе, гэта будзе пастка. Яны не могуць там выбрацца ніяк. Для іх комфорту я там паставлю месца, дзе пасядзець. Ну што, жадаючыя ёсць? Давайте, жадаючыя. Дзякуючы вам я магу развіваць сваю злую імперыю далей. О, першая ахвяра. У сэнсе, жадаючы пракаціцца. Бачыце, ідзе. Нават цэлы набор ідзе. Ух, як людзям спадабаецца. Так. Вось чалавек абраў асвяжыцца, адпачнуць, па возеры пакатацца. Вельмі прыгожа. Поехали. Притормозили. Хто жадае выйсці? Во, бачыце, яны выйшлі. Але... Пачакайце-ка. О, не. Гэты выхад. Толькі выхад. І што ж зараз можна зрабіць? І ведаеце што? Зараз яны захацяць паесці і папіць. І таму патрэбна падтрымаць іх выжыванне тут. За вельмі разумны кошт. Можна ўвесці просто гэта зненеліка. Усяго-то 5 доляраў за напой. Гэта, дарэчы, абсолютно звычайная цана. Ось, бачыце? Катаюцца, падабаецца. Ось, бачыце? Ну, мне падаецца, я нават хтосьці набыў. О, хтосьці ўжо напою набыў. Мне нешта, дарэчы, падказвае, што гэты шлях можна разбурыць поўнасцю. Ну, тыпу, поўнасцю разбурыць і пакінуць толькі выспу. І зараз яна будзе ўсё роўна працаваць. Зараз рэйтынг абваляць. Не, ім дакладна спадабаецца. О, бачыце, яшчэ садзяцца. Людзям, які рэйтынг абвалівацца, ім падабаецца. Прыгажусь якая. Ну, реально, гэта 99-й год. Мабільных тэлефонаў няма. Яны не могуць нікому распавесці і паставіць мне одну зорачку, разумееце? Все нормально. Дарэчы, людзей, жадаючых пакатацца, становіцца толькі больш. Давайте ведаеце яшчэ якое зло... А, я ведаю, чым самае злое ў гэтым. Гэты трамвайчык бясплатны.
Гэта адзінае, што бясплатна ў гэта парке. Бачыце, людзі шчаслівыя, які іх там толькі дадаецца. Давайте пакрыху буду выдаляць гэты шлях. Вось тут вось. Оп. Оп. Ідзі назад, на шлях вяртайся. Оп. Бачыце? Бачыце? Оп. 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 Назад, назад, назад. У загончик свой. Назад, назад, у загончик ідзі. Не ведаю, куды падацца. А, вось тут ось шлях ёсць. О! Назад ідзі. Ідзі, у загончик усе. Куды ён пабег? Які шибкі, а? А ну назад. Назад, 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 на стежку давай. Тупай на стежку. Бля, тільки привабливо більше інших ось там пярусь. Добре, ось гэта збираем. Оп. Яны раней ці пазней знойдуць шлях свой. О, бачыце, колькі людзей спяшаецца на ваганетку гэтую? Цудоўна. Карыстаецца папулярнасцю. У нас падопытныя пацучкі. Ну, набіраецца. Я зараз пачну гэта самае яшчэ. Вось. Это ўсё пад ваду ідзе. А чаму яно... А чаму вадою не заліваецца? Во. А, то бок я павінен выкапаць і потым заліць вадою. Зразумеў. Давай, чел. Блин. Можешь ты... Чел, сиди отсюда, коли ласка. Оп. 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 Там, вертайся на свою выспу. Давай, на выспу. Оп. І ён такі, о не, я спрабую збегчы з этой выспы. Але не, блин, ён амаль знайшоў мой план. Вось, усё, так, атрымалася, так. І ніхто нават не бачыў. Іх нашчадкі нават ніколі не даведаюцца, што тут калісьці быў калідор. Усё, бачыце? Тут можна, ў прынцыпе, далей азеляненнем займацца, упрыгожваннем. Это чел адзін, хто бачыць, што адбываецца, і такой, не, так. Ён зразумеў, ён адзіны, хто разумее, да чаго ўсё ідзе. Прыгажайся, ка? Нормально так, там людзей уже так сабралося. Дарэчы, рэйтынгі не падаюць. Папулярнасць парка расце, грошыкі набываюцца. Бачыце, поўная гэта самае ўжо чарга набралася. Людзі чакаюць, каб туды трапіць. Мне трэба было гэту самую, ну, дарожку, карацей, даўжэй зрабіць, гэтую чаканне. Вось так зрабіць. Блин, яна гульня вельмі не любіць такое. Зараз я прыбяру гэта ўсё. Прям реально ўсё. Вось так. Ну, вось так, напрыклад. Што гульня вельмі не любіць, яна спрабую максімальна хутчэй падключыць да краю. Во, зараз будзе даўжэй гэта сама чарга, і больш людзей будзе здольна трапіць на выспу. Мне падаецца, з лодкамі мы таксама не спецыяльна, але ў нас атрымалася пастка з лодкамі. Яны рэальна не могуць прыплыць назад. Потому што мне падаецца, гэта ўвесь набор, ён усё плавае і плавае. Гэтыя людзі там уже невядома колькі. Ідэальна. Гэта не тое, што я хацеў зрабіць, але яно так атрымалася. Ну, бачыце, набіраецца народу. Усе шчаслівы, ўсё добра. Вось, новыя людзі нават, у сэнсе ахвяры, ну, у сэнсе, ну, карцей вы зразумелі. Дадаецца больш людзей.
Затрымліваюць лодкі штраф. Мне падаецца, яны не могуць вярнуць лодкі, я нешта не так пабудаваў. Давайте захаваемся. Цудоўна, ну, прыгажась якая. А чаму так доўга там? А, ну вось, вяртаецца ўжо. Я ж бясплатная? Так, яна бясплатная. Усе чакаюць. Все нормально. Напоі вось гэта мне цікава. Блин, толькі адзін напой прадаўся за ўвесь час. Давайте знізім крыху кошт. Але проста не настолькі смага іх душыць, вось і ўсё. А, голад. Добра. З голодам мы разберемся зараз. Мы зараз вашу праблему голода вырашым. Гэта мы можам. Жадалі бургер. Вось вам бургер. Масавы просто набыванне ўсіх бургераў, якія толькі ёсць. 12 бургераў набыта. У першую гадзіну. 13. 14. Ну все, нормально. Мы тут вырашили проблему голода. Озеро не Вальгалла завецца. Я пакуль назву не даў, але варта. Вы яшчэ не пытаеце, з чаго гэтыя бургеры зробленыя? О, пачакайце-ка, дождж пачаўся. Непрыемна. Давайте ім дапаможам. Дождж пачаўся. Ім же трэба неяк парасончыкі, правильно? Так, мы не открываем. Мы специально кошты на парасоны. Оп. Ну и коли вы думаете, что вы заблукали, то 8 мапа еще, когда ласка. Все, готово? Выключаем. Массовое набывание парасончиков. Какое профитное место, бачите? Во, вось откуда вы сделал золотая жила. А вы будуете рейтинги там, это самое, во, вы по смерти. Цудоўненько. Ладненько, чат. Чат уже, я прям засядзеўся. Завтра мы гуляем Banquet for Fools. Завтра у нас Banquet for Fools. Будем гуляць у хардкорную РПГшку у прыгожым візуальным стылі, незвычайным. З мінімальнай інфармацыяй, так разумею, гуня амаль ні аб чым падказваць нам не будзе. Будем працягваць, ну, я як бы не гуляў, яна ў мяне ўжо ёсць, так што будзем гуляць у яе. Нагадваю, што наступным тыдні мы будзем гуляць па рулетцы. Пройдзена ўжо Divinity Original Sin 2, і мы будзем рабіць вось 2 тыдні, атрымліваецца адзін тыдзень па рулетцы, другі тыдзень па... божух, на слово забыў. Па топ-1. То бок тое, што перамагае, тое, што знаходзіцца ў топ-1, то і перамагае на наступны дзень, па сутнасці. І мы зробім такіх 2 тыдні, пасля гэтага адпраўляемся, будзем праходзіць кантрол. І поўнасцю прям ад пачатку да канца, хутчэй за ўсё з усімі дапаўненнямі, каб поўнасцю паглядзець як бы гульню. На гэтым мне ўсё, мне трэба ўжо бегчы, я прям затрымаўся, але супер весела было. Файная гульня 99-го году, не чакаў, што мне так спадабаецца. Ну, ўсё, па сутнасці у мяне ўсё. Я вас перадаю далей, а далей у нас трэба табнуцца. Зараз гульня можа вылецець. Што у нас ёсць? Ну і вось вінда трошки не дае мне зараз нічто націскаць, чамусьці на неяк падвісае кожны раз. Так, я не магу нават нічога тыркнуць, я не магу нават паглядзець, што ў твічы. Я так разумею, што гульня трошки перашкаджае яму. Я захаваўся? Так, я перад гэтым захаваўся.
Цікаво, повинен у вас сесії ДНД проходить з таким Dungeon майстром. О, мені подається, занадто добрий Dungeon майстер. Я ні разу це чув. Ну, типу, я вельми такі демократичні. Так, ну давай. Ось, з'явилося нарешті, можу робити штуки. Так, что у нас, кто у нас есть? Я бачу тільки ради голос, я вас туди відправляю. Вам я ждаю доброго дня, доброго вам відпочити, коли ви відпочиваєте, коли ви працюєте, яще попрацювати. Тут амаль конець тижня. Усяго нічого протриматися. Я сподіваюся, вас не доб'є спекота, і все з вами буде добре, не забувайте пити води. Тому що, складано, коли вам гэта зараз не потрібно, тому що у вас добре надвор'я, я вас віншую. Це вельми круто. Летім на радий голос. До побачення.